Але я не паспела сказаць усё, што хацела не пад запіс. Ну, добра. Ну, давай, я потым вырежу, калі што. Не, поехали. Ведаем мы твоё выражам. Так што поехали? У нас разгон зовсім. Ну што вы, як это? Разгон. Так разганяй. Як твоя справа? Разганяй. Я схадзіў на КТ. Першы раз у жыцці. Ого. Ну, у сэнсе, у мяне было КТ да гэтага. Але, ведаеце, КТ было ў мяне асноўным стоматолага. Ну, там просто становішся, вакол цябе такая фігня ездзіць. А тут мне трэба было гэтыя затокі, па-польску называюцца, па-беларуску, напэўна, пазухі. Карацей, гаймаравы гэтыя пазухі зрабіць КТ. Я думаю, ну ладно, як у Беларусі там, не ведаю, налепіць якую-нибудь херню на лоб, светануць раз і ўсё, прыхожу. А там стаіць вось такая блямба, як вось магнітна-резонансная мачтатэрапія, такі кругляш. І скамейка, і тыпу, доктор, кладзіся. Я такі, не. Такі ў сэнсе. Я кажу, што я баюся. І ён мне яшчэ там хвіліны 3 на польскай мове, я ж дрэнна разумею, тлумачыў, што гэта не МРТ, гэта КТ. Што тут нічога грымець не будзе. Нічога грымець, што ўсё хутка, але ж, ведаеце, было так, не па сабе крышачку. Але у цябе класафобія? Ну, ёсць такое, да. І аэрафобія, відаць. Ну, аэрафобія не такая моцная. Скажем так. Вось, у меня такія навіны. Яўген, ты расказвай, бо у цябе ж хакатон быў, ты абяцаў таксама падзяліцца. Ну, карацей, так атрымалася, што хакатона ў мяне не было. Вось. А што было? Даехаў да Берліну? Я даехаў, але я ў выніку вырашыў адпачыць. Я, калі шчыра зразумеў... А? Па гей-клубах пашоў. Мы апошнім разам з сябрамі толькі па гей-клубах хадзілі, насамрэч. Там была канферэнцыя ў мінулым годзе, мы такія, не, нафіг. Пайшлі па гей-клубах, такая выдатная справа, насамрэч. Згодны, але нават не па гей-клубах. Я просто ў нейкі момант зразумеў, што я зашмат на сябе накінуў, і я, калі шчыра, просто адпачываў. Вось, таму гэта тое, што я адчуваю апошнім часам, мне не хапае. Нават сёння мяне пабачыў менеджер і кажа, нешта я пабачыў твою, як гэта, агенду, календар твой, і нешта, мне падаецца, табе трэба трошкі менш працаваць. Вось, таму... Вось, я рады, што я на яго не пайшоў. Так, чакай, ты даехаў да Берліну, але ў Берліне адпачываў, не хадзіўшы на... Просто пагуляў, так. Круто. Але ведаеш, што вельмі класна, што ты быў здольны ў нейкі момант спыніцца і ўжо нават прыехаўшы ў Берлін, сказаць сабе, як бы хопіць, я там, вось, прыярытызаваць там на месцы і адмовіцца ад таго, што табе ў той момант як бы не было патрэбна. Потому что часам мы ж не можем, мы як бы гонім, і у тебе здаецца ўжо абавязкі, нейкія дамоўленасці, і ты не можаш з сабой нічога зрабіць. А ты просто такі прыехаў у Берлін і вырашыў, што гэта выглядае як... Так, я заўсёды надамаўляюся на мільён спраў, а потым просто стамляюся, потым раблю праз сілу, стомлены, раздражнёны. А тут я вырашыў, што я не хачу себе так адчуваць, і тым больш, што было цудоўнае надвор'е, і карацей я вырашыў, што хопіць. Але потым я прыехаў, і зноў была мільён всяго. Ну, так тады, можа, зробім самы кароткі выпуск, колькі тут уже 3 хвіліны, можа, і хопіць. Так, конечно, у момант, калі каментатары напісалі, давайте там 2:10, мы такія, не, гадзінку. Не, гэта тая справа, якая мне падабаецца, якая, наадварот, мяне не стрэсуе так моцна, в якой я больш расслабляюся, размаўляю аб тым, што мне цікава. Вось. На працы так не заўсёды атрымоўваецца, хаця я люблю сваю працу, нягледзячы на тое, што я працую ўжо больш 3 год у адной кампаніі, 3 гады, ну не важна. Вось, я все яшчэ ее люблю, але часам бываюць такія штукі, што ты раздражнёны, і, як кажуць у вас у Польшчы, застрэсаваны. Вось, застрэсаваны, ну. Але нармальна, зараз трошачкі... Калі табе гэта дапамагае, калі ты сапраўды адпачуваеш і твайго раздражнення менее, то мы готовы записываться тады значна больш, чым 2 гадзіны, нават я. Беражы сябе. Не, все нормально. І выкарыстоўвай магчымасць, пакуль Эмілія згодная. 3 гадзіны. Не, магчыма, 3 гадзіны я не хачу записываться. Ну ладно, я ж забыўся, я тут адзін у гэтым лагеры. Я зараз падумаў, я так сказаў вельмі як-то буднічна, як будзе па-беларуску буднічна, хто ведае? Ну, кальку не трэба рабіць, напэўна. Вельмі звычайна сказаў. Ну так, вельмі звычайна сказаў пра нямецкія гей-клубы. Мне цікава, хто ў каментарах напіша мне, як для вас гэта выглядала, бо я просто сябе зараз злавіў на думцы, што жывячы ў Польшы ўжо сколькі, больш за 3 гады, я зусім по-другому, по-інакшаму стаў ставіцца да усялякіх рэчаў, у тым ліку вось да гей-клубу, таму што гэта выдатнае месца, дзе можна проста пасядзець з сябрамі.
Не ведаю, чаму я про гэта сказаў. Але я просто ведаю, што прыйдуць мае сябры і напішуць у каментарыях які-нибудь жарты. Во вам. Калі вы глядзіце. Што вы там не толькі сидзелі, а як гэта выглядае? Я просто ніколі не была. Карцінка, як ведаеш, у фільмах, напрыклад, там часта могуць падкатваць і штосьці такое адбываецца на самай справе, ці там насамрэч усе вельмі паважліва ставіцца да межаў. Яны ёсць розныя. Напэўна, ёсць такія, дзе і падкатваюць. Мы былі ў розных, але вось тыя, на які больш за ўсё спадабалася, гэта просто бар. Ты ў яго заходзіш, там сядзяць такія дзядзькі 50, 60, нават 70 гадоў, просто п'юць там віно, піва. Мы селі з сябрамі, до нас падышоў афіцыант, спытаў нас, што будзеце, распавёў пра мясцовасць, распавёў, што дзе ёсць, пажартаваў, што бачыць, што мы натуралы, каб не пужаліся, вось прям так было. Вось, мы пасядзелі, папілі, з ім паразмаўлялі. Потым такім падзякавалі яму, кажам, дзе тут што? Ён кажа, ну вось там, калі хочаце, каб да вас папрыставалі, але вось цалкам такія ў нас месцы ёсць. Вам тут, канешне, не цікава, але вы прыходзьце. Тут проста месца, дзе людзі адпачываюць. І там няма жанчын, дарэчы. Яны там могуць быць, але вось там іх не было. Вельмі спакойнае месца. Жартаваць я тут не буду. Так. А ведаеш, Лёш, што такое Black Room у гей-клубах? Апошні гей-клуб, у які мы завіталі ўжо ў 12 гадзін ночы, ўжо добрая дата. Ён быў з Black Room-ам, і ён нават, напэўна, ён сам увесь быў Black Room-ам. Нам пашчасціла, што мы завіталі туды, калі там не было шмат людзей, мы там былі утраёх, ось, на весь клуб. Але мы просто на сценах, на праектарах бачылі, што там адбываецца ў суботу-нядзелю, і гэта было цяжка ўжо. Вось гэта ўжо было цяжка, бо гэта было хардкор гей-порно. Такое таксама бывае. Вось такі у нас падкаст. Які цікавы пачатак. Так. Усё падкат. Але нічога з гэтага мы не асуджаем, калі людзі робяць гэта па ўласнаму жаданню і на здароўе, як кажуць. Эміля, у цябе чо? Як? А зараз твою памылачку запішу і скажу. Дакладна, памылкі трэба запісваць. У мяне ўсё добра, мы збіраемся ехаць у Зялёную гору 6 верасня, там будзе свята вінабрання, гэта найбуйнейшае свята віна ў Польшчы, і мы збіраем усіх беларусаў. Цяпер да нас далучаюцца, канешне, вроцлаўскія, Познань, Кракаў і Зялёная гора. Мы там будзем хтосьці піць віно, і там цягам дня, і нават не дня, 7 дзён будуць адбывацца розныя актыўнасці, канцэрты, прэзентацыя він і экскурсіі ў вінярні. І яшчэ там будзе забег на 10 кіламетраў, ён будзе акурат 6 верасня. І я такая, калі спачатку даведалася пра гэта ўсё, думаю, вау, пабяжым, гэта класная нагода. У цэлым я вельмі люблю бегаць, я люблю забегі, которые не проста забегі, а маюць нейкую ідэю. Напрыклад, гэта штосьці дабрачыннае, ты разумееш, што... Напрыклад, бегаць п'янымі. Ну так. Не, альбо калі проста нейкая прикольная ідэя. Вось, мы, значыць, запісаліся, і потым я гляжу праграму, я разумею, колькі там усяго будзе, колькі там будзе віна і рознага. І як бы мне ж уже таксама не 20, калі ты думаеш, што ты малады і бессмяротны і можаш цэлы дзень піць, а потым 10 кіламетраў бегчы, уже трошку дбаеш пра здароўе, каб потым не баяцца, як Лёша, КТ і рознага. Вось, і карацялі запісаліся, так што я цяпер, у нас такая дылема, ці як бы віно дэгуставаць, але мы не кажам пра п'янку, мы кажам пра гэта як свята і культуру піцця, каб яна была, ну альбо бегчы. Я думала, які ідыёт прыдумаў? Мне там няма чаго рабіць, так? Бо я і не бегаю, і не п'ю. Лёша, я так зразумела, што ты не п'еш з намі заўсёды, а калі ты расказваеш пра гей-клубы, пра нейкія сходкі ў Гданьску, ты заўсёды расказваеш, што ты накіданы. Да не, ну што ты, ну піва, ну бывае такое, што піва вып'ем, але ж піва гэта не віно. Віно я, напрыклад, не вельмі люблю, а таго быстро накідваюся. А польскае добрае з Зялёнай горы віно? Ну не ведаю. Прынамсі, пакаштаваць. Караце так, альбо піць, альбо бегчы. Мы анонс, дарэчы, у спасылкі дакінем, можа хтось таксама да вас далучыцца. Я чытаў анонс, мне было цікава проста зганяць, паглядзець, паслухаць вось гэтую частку таго, як вырабляюць віно, бо там і бочкі паглядзець, гэта і вінярні, сам працэс, гэта было вельмі цікава.
просто так. Ведаю, што можна далучыцца, але, напрыклад, прапусціць нашу частку там з інтэграцыяй і гульнямі, і знаёмствамі, і далучыцца да дэгустацыі, бо там акурат будуць дэгустацыі у класных старажытных сутарэннях, дзе і стагадовыя бочкі, і гісторыя цікавая. Можна. Мы едзем цягніком, калі што. Я калі чытаў гэты анонс, пабачыў, што вось алкаголь, потым бегаць, думаю, п'яныя забегі, крута. Потым пайшоў гугліць і знайшоў, што ў свеце ёсць гэтыя спаборніцтвы па п'яных роварных катаннях на ровары. Хто далей заедзе на ровары. Прычым там ёсць асобная секцыя, дзе людзі ездзяць на мотароварах. То просто далі... І гэта, пашукайце ў Ютубе, гэта вельмі смешна выглядае, там натуральна з гэтымі дзядзькамі бегуць, ну, ці то жонкі, ці то братці, ці то сваці, і просто іх трымаюць, каб яны сядзелі роўна. Вось, і на канях такія спаборніцтвы ёсць. На канях гэта ўвогуле проста. Дарэчы, напэўна, штосьці ты скідваў, ці мы пра коні размаўлялі? Не памятаю, але таксама ёсць вінны марафон. Я хачу туды, я мару паўдзельнічаць у вінным марафоне. Не ў звычайным, а ў вінным. Ну, то бок ты бяжыш, і кожны, не памятаю, колькі ікс кіламетраў табе замест вады даюць віна. Ты бежиш поўную дыстанцыю. Ну, ты патренируйся. І без віна можна памерці. Можна і без віна. На марафоне. Выдатна. Ну, так, згодны. Можна цэгла на галаву спасці. І так само хто не курыць і не п'ець, то і здаровенькім памрэць, так? Вось так. Эмілія, запісуй. Насамрэч мы разумеем усю рызыку і бярем адказнасць. І алкаголь гэта зло. Мы вітаем нашых слухачоў у 6-м эпізодзе падкаста «Каласы пад серпом шыі», дзе мы расказваем, абмяркоўваем навіны з света шыі, у тым ліку беларускія навіны, але і міжнародныя навіны на беларускай мове. З вами Женя, Лёша і Эмілія. Нагадаем вам нашы імёны. Вось. І будзем пачынаць. Як, магчыма, некаторыя з вас памятаюць, і дзякую, што напісалі пра гэта ў каментарах. Мы гулялі з вамі ў гульню вершаў апошні раз. Напрыканцы Эмілія чытала 2 верша, адзін з якіх напісаны чалавекам, адзін з якіх напісаны шыі. І мы гатовыя абвясціць, хто быў хто, ці што было што. Ці хто быў што, я ўжо не ведаю, як правільна казаць. Эмілія, калі можна яшчэ раз зачытаць і сказаць, хто што напісаў. Ведаеш, акурат не маю адкрытага дакумента з вершамі, я не думала, што мы іх будзем наноў зачытваць. Добра, давай скажам першы. Давай так, бо хтосьці, хто пісаў, напэўна, будзе памятаць. Першы быў створаны штучным інтэлектам, а другі напісала паэтка, перакладчыца Вальжына Морт, называлася «Фабрыка ананімных слезаголікаў». Гэта быў урывачак, і я думаю, верш цалкам мы потым дзесьці апублікуем. У апісанні можам пакінуць. Мне сорамна, шчыра кажучы. Мне сорамна праз тое, што я памятаю, што казаў, маўляў, абодва вершы вельмі выдатныя. А зараз я разумею, што адзін з іх быў напісаны паэткай, а другі штучным інтэлектам, і з аднаго боку мне падабаецца штучны інтэлектовы тэкст, а з іншага боку аказваецца, што я параўноўваю нібыта чалавечую творчасць са штучна-інтэлектуальнай, і аўтарка можа пакрыўдзіцца. Як, што тут думаць? Я думаю, што табе, можа быць, не павінна быць прама сорамна, і тут зноў жа да пытання, што мы ж просім штучны інтэлект напісаць нейкі верш, тады агулам наколькі гэта карэктна. Чакаем аўтарку ў каментарах, якая будзе пагражаць нам судовай расплатай. У падкасці чакаем паразмаўляць пра паэзію і шыі. Вось, дзе мы чакаем. Цікава, я калі шчыра, я не ведаю, я не ставіў нічога канкрэтнага, але мне таксама падабаўся і першы, і другі. Так, я нагадаю, што у нас ёсць тайм-коды ў кожным падкасце на Ютубе, і вы можаце пайсці ў папярэдні выпуск, паслухаць менавіта ў канцы гэтыя вершы, цяпер ужо ведаючы адказ. Сапраўды цікава. Але я думаю, што спадарня Вальжына не пакрыўдзіцца, наадварот, тут жа мэта таксама, каб мы, калі чытаем, пайшлі паглядзелі далей, каго зацікавіць вершы, маглі яшчэ пашукаць іншыя
гэта больш пра папулярызацыю у тым ліку. Мне падаецца, прынамсі, я такой мэтай задавалася. Калі не, то даруйце. Ты сама прасіла Шыі напісаць верш? Ці ты дзесьці знайшла ўжо напісаны Шыі верш? Як гэта было? Шчыра кажучы, я не ведаю, ці ёсць рэсурсы, якія змяшчаюць вершы, напісаныя штучным інтэлектам. То бок, каб хтосьці стварыў там дзесьці платформу, старонку і змяшчаў, таму, канешне, я сама. Але калі штосьці такое ёсць, я б паглядзела. Клас. А што за мадэль? GPT? GPT-5? Так. GPT-5. Ну, слухайце, вельмі якасна. І колькі ітарацый ты патраціла, колькі разоў ты прасіла, ці з першага раза так напісала? Ведаеш, я не памятаю дакладна гэты варыянт, таму што я там гулялася вельмі доўга у рыфмаваныя, нерыфмаваныя і не памятаю дакладна. Бо гулялася агулам доўга, потым ужо сама, ведаеш, вока замылілася і не разумела, што окей, што там ужо нейкая бязглуздзіца. Але, ведаеце, паколькі мінулы выпуск, таксама у нас быў яшчэ адзін верш Насты Кудасавай, то ў гэтым я вам прынесла яшчэ адзін, хоць вы мяне не прасілі, але я вам прачытаю, ён класны, і гэта верш Усевалада Сцебуракі. У яго нядаўна адносна выйшла кніга «Беларускія зоркі», і я вам яе вельмі раю. Я, канешне, чытала і плакала, і кожны раз, калі я вяртаюся да яго вершаў, а я вяртаюся вельмі часта, у мяне кожны раз парыў напісаць аўтару і сказаць, як гэта геніяльна, і якое гэта мастацтва, калі моц слова выклікае ўва мне вось такое. І вырашыла з вамі падзяліцца адным з але вельмі раю пачытаць і штосьці яшчэ, ён караценькі. А да конкурса наступных вершаў вернемся ўжо напрыканцы. Так. Мне сняцца сны, я сніўся снам, праз сіта дзён нас лёс цярушыць, але стаю, мяне не зрушыць да часу, калі рушу сам. Смуга хавае далягляд, ды я ўпарта спадзяюся, адчуўшы, што ідзем назад, павернем усё ж да Беларусі. Вось, ён караценькі, але я вельмі раю глянуць яшчэ іншы верш. Нагадай, калі ласка, імя да прозвішча. Усевалад Сцебурака. Усевалад Сцебурака. Дзякуй. Вось, так, будзе таксама спасылку ў апісанні. А, Эмілія, калі хочаш напісаць аўтару, мне падаецца, вазьмі, дай напішы. Я ему кожны раз пишу, ты не поверишь, я им пишу. Не стримлюсь. Ты можа хлопіць уже. Так, а то выглядае як сталкерство такое. Жартую, не кожны, але я писала. Добра, працягваем. Дзякуй, Эмілія, дзякуй. У нас з вами вершатэрапія заўсёды на пачатку, каб мы расслабіліся і добра себе адчувалі, дзе б вы зараз нас не слухалі. Нагадайка таксама пра аўдыаплатформы. Дзякуй, Лёша. Лёша патраціў час і запусціў нас на ўсіх, мне падаецца, магчымых аўдыёплатформах. Вось, вы можете таксама нас там слухаць, калі вам зручней. Таксама, так. Дзякуй вам вялікі, бо без вас гэта бы не адбылося. У нас там ужо 30 праслухоўванняў, так, што немало. І я не ведаю, ці то на агульнае галасаванне вынесці, ці то ўвогуле падкат гэта, але пра Яндекс платформа. Ці трэба нам на Яндексе посціцца? Давай спытаем, конечно. Давай спытаем, калі ў Беларусі людзі карыстаюцца Яндексам беларускамоўнай. Чаму я пытаю? Таму што, праз маю пазіцыю я Яндекс не вельмі люблю, і там мои падкасты там выходзяць супраць маёй волі. Але калі слухачы прагаласуюць за тое, каб мы выйшлі на Яндексе, то мы можам там зарэгістравацца, і будуць взяткі гладкі, калі што гэта не я зрабіў, гэта так прагаласавалі. Так, давайте сапраўды спытаем. Ты, карацей, скидваеш адказнасць. Не, давайте так, я не бачу такіх запытаў у каментарах, так, мы спытаем, калі раптам хтосьці слухае і сапраўды так будзе зручней, то мы падумаем, што далей. Ну так, напішыце, калі ласка. Так, але я магу сказаць, што акрамя Яндекса ёсць шмат пляцовак, дзе можна слухаць і нас, і падкасты. Нават на Ютубе з'явіліся падкасты, на Ютубе можна, я толькі не ведаю, ці на бесплатным аккаунце гэта можна рабіць, можна слухаць нас у аўдыофармаце. Таксама можете нават спампоўваць MP3, калі вам так зручней. Так, з сайта. Дзесьці бачу цікавую навіну, што зумеры сыходзяць з аўдыоплатформ і вяртаюцца да MP3 плеераў. Такі, вось, нарэшце я свой iPod дзесьці знайду, магчыма. Ну так. Вось. Клас. Нагадайка была. Таксама хацелі нагадаць, падзякаваць за вашы адказы на конт працягласці падкастаў. Агульна вырашылі, што будзем пісацца каля 2 гадзін. Што змянілася? Мы і так 2 гадзіны пісаліся. Не, нічога не змянілася. Просто Эмілія больш не будзе ныць, што гэта задоўга, і ні за кого не хвалявацца. Бо, оказывается, гэта для ўсіх цалкам натуральна, добра. Так, Эмілія не будзе ныць, Лёша не будзе пушыць больш, просто нам будзе спакайней жыць, і вось.
Таму, калі ласачка, заўсёды я раблю на Ютубе таксама тайм-коды, таму калі для вас задоўга, паглядзіце, што вам цікава, якія тэмы, правда. Прыйдзіце, напішыце. Дзякую всім, хто прыходзіць. Дзякую Яшы, майму старому сябру, які таксама прыходзіць і каментуе нас. Так, а ведаеце, чаму мае сябры не прыходзяць? Так. Потому что яны не слухаюць, што 2 гадзіны. Ой, ну, канешне, я памятаю, былі мы накупалі, і ўсе там слухалі. Адзін ёсць, але... Так, каму задоўга, калі ласка, прыходзьце ў тайм-коды, глядзіце, сапраўды навін шмат. Шчыра кажучы, амаль кожны раз мы выкідаем нейкую частку, бо ў свеце шыі адбываецца шмат, мы таксама хочам, каб вы ведалі як мага больш, правда, таму 2 гадзінкі раз на 2 тыдні можаце расцягваць гэтае задавальненне тады, калі, не ведаю, мыеце посуд і хопіць вам на некалькі разоў. Таксама хацелі спытаць у вас, нашыя паважаныя слухачы і слухачкі, ці вы хочаце мець чат, дзе вы зможаце прыносіць нам навіны і ввогуле з намі неяк размаўляць? Вы самі з сабой камунікаваць, просто самі з сабой. Па-беларуску пра шыі будзе мадэрацыя, але вось так. А калі хтосьці будзе пісаць па-руску? Все, адразу бан. Па дупе. Але пра шыі у асноўным па-беларуску. Вось. І сканчваем мы наш уступ тым, што прыйшлі мы да вас каяцца, што прынеслі ў папярэднім выпуску фейк. Я хацеў пра гэта сказаць на пачатку. Вось навіна пра такую квазі-дзяржаву Ісландыя-9, якая нібыта кіруецца зараз шыі. Гэта фейк, мы гэта зразумелі. Не так, я гэта пачуў у падкасці, які Лёша робіць на рускай мове пра шыі. Вось сапраўды таксама пайшоў пашукаць яшчэ нейкія спасылкі. Спасылак ніякіх дадатковых няма. Дзесьці ў адным месцы хтосьці напісаў фейк, і яго трошки расцягнулі праз тое, што было слова шыі. Ну і агулам гучала класна. Факт-чекінг нашо ўсё. Я, дарэчы, не знайшоў ніякіх спасылак аб тым, што гэта фейк, але я не знайшоў тых людзей, якія там былі апісаны, увогуле здагадак гэтай дзяржавы. Ну і гучала яно, прынамсі, падобна на штучны інтэлект. Гучала занадта добра, спачатку захацелася паверыць. Вось, мы выбачаемся, вось, это фейк, але мы будзем старацца, намагацца глядзець больш пільна за навіну. Што цікава, гэта не адзіны фейк. У нашым падкасці гэта быў першы фейк, ось у іншым нашым падкасці, у маім падкасці расійскамоўным мы яшчэ распавядалі пра робата, які зможа вынашваць дзяцей кітайскага. Гэта таксама апынулася фейкам. А цікава тое, што за ўвесь час існавання там падкастаў, у якіх я ўдзельнічаю, першыню здарылася так, каб мы прынеслі фейк, і яшчэ ў 2 розных падкастах гэта 2 розных фейкі, але вось упершыню. Нібыта якасць напісання гэтых фейкаў палепшылася, ці штосьці здарылася, не ведаю. Ну што здарылася? Шыі з'явіўся. Але галоўнае рабіць працу над памылкамі. Конечно, так. Таму мы пра гэта вам зараз скажам, таму мы гэта і прынеслі. Прабачце, будзем старацца глядзець больш пільна, але вы таксама разумееце, што часы такія, адрозніць рэальна ад нерэальнага ўжо ўсё больш складана. Супер, толькі калі знайсці гэтую выспу. Толькі калі знайсці заснаваць 9. О, так. Клас. Пераходзім з вами да нашых буйных гульцоў. Я заўсёды не магу чамусьці вымавіць слова буйныя гульцы, але мы да іх з вами пераходзім. Пачынаем з Gemini. Лёш, давай пачнем з цябе. Давайте хутенька. Па тэхнічных пойдзем трошки хутчэй. Да у нас тэхнічных амаль не будзе, напэўна. Мы па мінулым разам задушнілі, тут уже трэба. Крацей, у Gemini крутая абноўка, яны увялі сервіс под названием Storybook. Гэта, калі вы карыстаецеся асістэнтам Gemini.com, у вас ёсць так званыя емы. Емы — гэта прадналаджаныя чаты. Гэта як GPT ў чаце GPT. Вы можете стварыць свой ем, і гэта азначаецца, што калі вы ім будзе карыстацца, у вас будзе ўжо загадзя заданы вамі жа па змаўчанню нейкі промпт існаваць. Вось. І часам Google свае такія емы раскатвае на ўсіх, дае пакарыстацца, і вось яны выкацілі ем пад назвай Storybook. Што ён робіць? Ты туды пішаш некую тэму, і гэты чат генеруе табе гісторыю анімаваную для дзіцяці 5-7 гадоў, нібыта з тлумачэннем гэтай тэмы. Вось мы калісьці, Яўген калісьці нам чытаў
что такое атомная станция для 5гадовага. Вось гэта прыблізна тое ж самае, але ты літаральна за некалькі сказаў за 2 минуты 2 хвіліны чакання атрымліваеш не просто тэкст, а PDF-файл. Ну, у прыватнасці там спасылка будзе, гэта будзе не чысты PDF-файл, але яго можна спампаваць. І гэта выглядае натуральна як кніжачка такая на 10 сторонак з вельмі выдатнай графікай, можна розныя стылі прасіць гэтай графікі, у якой распавядаецца з прыватнасці. Вось я рабіў прыклад, там, дзе Паца, нібыта сын Пацы Вацы, распавядае пра атамную энергетыку. Я думаю, спасылку мы дададзім у апісанне. Вельмі файна. У мяне дзяцей няма, але я пачытаў, я пажалеў, што ў мяне ў дзяцінстве не было такіх інструментаў. Ось. Так, я наколькі... у дзяцей? Я наколькі яшчэ разумею, яна можа і агучыць табе гэта, Лёш, хіба не? Не, агучка там, яна... Гэта не асноўны функцыянал, гэта функцыянал, які просто дадаецца, ну, каб быў. І гэтая агучка вельмі дрэнная для беларускай мовы. Так, асноўная навіна ў нашым падкасці гэта тое, што яно працуе з беларускай мовай выдатна. То бок яно піша тэкст па-беларуску, можа ў тым ліку па-беларуску пісаць, але вось агучка беларускамоўная гучыць вельмі дрэнна, скажем так. Там чутны і ангельскі акцэнт, і словы неправільна вымаўляюцца. Лёш, а ты карэктаваў гэты тэкст, бо я глядзела то, што ты скінуў, там сапраўды дастаткова добра напісана. Нічога не карэктаваў. Літаральна просто напісаў, зрабі мне гісторыю пра атамную станцыю, вось табе фотаздымак Пацы Вацы, прычым я яго перарабіў, каб не было праблем з аўтарскім правам. І вось табе, тыпу, імя галоўнага персанажа Паца. Всё. Ведаеш, што мяне збянтэжыла? Я таксама сёння пагуляла, але ўбачыла, што калі ён мне выдаў фінальны варыянт, то збоку як бы была адзнака маё імя і прозвішча. Аўтара яны падпісалі аўтара, і нібыта гэта я, маё імя і прозвішча. І мяне гэта збянтэжыла, бо гэта ж не я напісала, але чаму яны так? Ну, артефакт у PDF-файлу стварыла ты, правильно? Інтэнцыя была твоя. Мне падаецца, гэта вось стаўленне да аўтара ў будучыні. Ты была прадюсерам гэтага праекту, вось тебе там і напісалі. Не лічу, што ты аўтар, ты прадюсер. Все так. Ну, все ж таки такое неадназначнае пачуццё было, як быццам бы я штосьці скрала, і яно не маё, а я напісала ўсяго адзін радочак. Прадюсеры ў кіно, яны таксама рукамі амаль што нічога не робяць, але яны адказваюць за якасць фінальнага прадукту. Тут прыблізна тое ж. Але я тебе разумею. Ну, напэўна, мне таксама не спадабалася, што там падпісаны я, але мне не спадабалася простое, што яны ўзялі маё імя з Google аккаунту, а я па-іншаму падпісваюся, а не Алекс падпісваюся, Алекс. Мне падаецца, да гэтага пачуцця прыйдзецца звыкнуцца. Ну, так. Все мы... Пакуль што можна пазмагацца. Так. Але ўжо занадта позна змагацца. Наогул, Гуглу вялікая падзяка, падаецца, што гэта адзіны буйны гулец з міру шыі, які можа не наўмысна, але падтрымлівае амаль што ва ўсіх сваіх сервісах беларускую мову. Я думаю, што таму што яна ёсць у іх у Google Translate, вось яны прыкладна тыя мовы бяруць і іх падтрымліваюць. Ну, можа быць. Я ад кагосьці чуў, што Google Translate насамрэч быў першай LLM-кай да таго, як мы пачалі пра іх чуць увогуле шмат, то бок яна ўжо выкарыстоўвала такі падыход, просто Google не ведаў, як камерцыялізаваць гэта, акрамя... Ну, там не... Ну, так, напэўна, там берты ў них выкарыстоўваліся, гэта ж таксама падклас. Ну, вось, Storybook, карыстайцеся, вельмі крутая, файная штука для... Так, можаце рабіць сваім дзеткам вельмі файная. Кожны вечар новая казка пра абсалютна цікавыя гісторыі. Адзіная парада, калі не будзе генераваць відарысы, у меня такое здаралася, просто пішыце ему ў чаце трайген. Вось некалькі разоў напішыце трайген, і ён перегенеруе. Все. Так. Дякую. Акурат у мяне таксама здарылася. Так, што па-беларуску паспрабуйце яшчэ раз. Супер, Лёша, раскажы пра ноутбук LM адразу. Я думаю, добрая будзе звязка. Я думаю, ну окей, давайте яшчэ пра ноутбук. Звязка добрая, таму што і тое пра стварэнне медыа-кантэнту, і тое ад Гугла. Пра ноутбук мы вам ужо не раз распавядалі. І у чым навіна ў тым, што ў іх відэакасты ёсць, мы пра гэта казалі мінулым разам, зараз відэакасты запрацавалі з беларускай мовай таксама. Таксама у нас будзе прыклад у спасылачках, дзе я згенераваў відэакаст пра навіну аб тым, што ў ноутбук LM з'явіліся беларускамоўныя відэакасты. І яно выглядае недрэнна. Гэта слайды на беларускай мове з беларускімі словамі, беларускім нармальным сэнсам, і агучка ў ноутбук LM, яна на беларускай мове працуе значна лепей, чым у Storybook. Там ёсць, канешне, памылкі ў вымаўленні, іх шмат, але ўсё ж таки гучыць гэта нядрэнна.
на беларускай мове. Хутчэй па-беларуску. Я згодны, так, Лёша нам скідваў таксама паглядзець. Нагадаем, што ноутбук LM — гэта аплікацыя, у якую вы закідваеце свой нейкі артыкул ці YouTube-відэа, ці насамрэч яшчэ шмат чаго, і яно з гэтага вам робіць альбо падкаст на дзве асобы, якія абмяркоўваюць топік, які вы закінулі, так, то бок можна глыбей разабрацца ў гэтым пытанні, і ўжо цяпер таксама дадае відарысы, і ўжо таксама цяпер можна... Вельмі файна, каб разабрацца з хуценькасці з тэмай якой-небудзь, якую вы не ведаеце, просто закінуць, потым паслухаць ці паглядзець відэакаст. Дарэчы, у мяне ў беларускай мове, у беларускай версіі гэтага відэакасту крышачку здзівіла гендерная няроўнасць, бо звычайна генеруецца падкаст з жанчынай і мужчынай на два чалавекі, а у мяне чамусьці згенеравалася два хлопцы. Ну, так сказаць... Гэта пасля таго, як ты схадзіў у гей-бар. Так гэта ж год таму было, ну. Яно ўсё ведае. Ужо не стерці гэта з Google пошуку. Клас. Карацей, беларускай мовы ўсё больш, якасць пакуль, але расце з часам. Вось, таму дзякуем Гуглу за падтрымку. Ідзем далей. Зноў, все яшчэ Google, так, это мы все яшчэ ў секцыі Gemini. Нейрапошук Google AI Mode запрацуе ў 180 краінах, але не ў Беларусі. Сумная навіна, але цікава, што запусціцца, так, і я трошкі нават посмяўся, калі гэтую навіну рыхтаваў. Новая агентная магчымасць для падпісчыкаў пакета Google AI Ultra, якая каштуе $250 ў месяц, даступная функцыя аўтаматычнага браніравання ў рэстаранах. Карыстальнік указвае дату, час, колькасць гасцей, лакацыю, кухню, то бок все указвае, што ўгула можна впісаць форму, націснуць тыпу кноп і все, але вось яно зробіць вам аўтаматычна праз штучны інтэлект. Я лічу, што Google можа больш. Вось, пакуль вельмі смешна. Вельмі смешна. Ну, не ведаю, а я вось, напрыклад, не люблю рэстараны, тэлефанаваць і бранаваць гэта ўсё. Для мяне гэта заўсёды, як для такого інтравертнага чалавека, гэта складана, і мне было б нашмат прасцей просто сказаць маім асістэнту. А яно ж не тэліць за цябе, яно ж просто выкарыстоўвае, бачыш тут у навіне, тыя просто сістэмы, на сайце? Якія... Так, то тут ёсць розныя сістэмы, так, OpenTable, ResiTalk, і яно просто ідзе ў гэтыя сістэмы і там браніруе. Ну, карацей, пакуль, мне падаецца, малаваты функцыянал, але агулам, таксама накірунак, і калі вы бачылі, таксама адкрывалі першую старонку Google, так, якая такая пустая, там з'явілася ўжо кнопачка AI Mode, бок все ідзе ў гэтым кірунку, не ведаю, раскацілі ўжо на Польшу ці не. А ў мяне Google ўжо па змаўчанню выдае гэтую самарызацыю на пачатку, наперад усімі пошукамі. Так. Ну, вось цяпер з'явілася яшчэ дадатковая кнопка на галоўнай старонцы, якая насамрэч не супер часта змяняецца, калі мы вспомнім, як эта старонка выглядала 20 год таму, як яна выглядала яшчэ год таму, яна была аднолькавая, а вось цяпер ужо на галоўнай старонке з'явілася таксама кнопка AI Mode. Клас. Не ведаю, як вам гэта, слухайце, мы зараз агалосілі, а што вы думаеце пра гэта, вось, напрыклад, штучны інтэлект у пошуку? Бо мяне гэта крышачку... Я падсеў на гэты пошук, калі ты глядзіш самарызацыю, не глядзіш на спасылкі потым, але некалькі разоў там быў фейкамёт, які я адразу заўважыў. Мне крышачку страшна цяпер гэтым карыстацца. Яно мне падабаецца, але я разумею, што я магу памыляцца праз тое, што яно выдае. А мне наша размова акурат дапамаглі, прабач, бо я памятаю, колькі разоў мы размаўлялі пра тое, колькі штучны інтэлект памыляецца ў розных сферах, і я пакуль што не ўяўляю, што я б даверылася гэтаму і дзесьці яшчэ сама б не спраўдзіла, тэлефанаваўшы ці ручкамі паглядзеўшы. Таму я пакуль што не ўяўляю, што магла б гэтым на 100% карыстацца так, як і цяпер. Я думаю, што Google разумее, што пошук мёртвы, і яны паціху нас перасаджваюць на такі падыход. Вось. Мне гэта універна гадала. Ніхто праз 2 гады ніхто не будзе так шукаць, як шукаў калісьці. Ніхто не пойдзе на другую, трэцюю старонку, адкрываць спасылкі. Все, гэта сваё аджыло. Ну, у гэтым ёсць нешта такое, ведаеш, нібыта Google будзе размяркоўваць узровень глыбіні ведаў на ўсё чалавецтва, якое ім карыстаецца. Раней ты сам вырашаў, па якім спасылкам табе хадзіць, як глыбока, а цяпер ты просто чытаеш гэтую самарызацыю і пайшоў далей. І Google такім чынам ставіць гэтую планку максімальнага інтэлекту. Так, хутчэй за ўсё табе будуць давацца дзесьці спасылкі, і калі ты захочаш, ты можаш пайсці і націснуць, каб табе адкрыліся спасылкі. Але так, будзе Google, будзе Perplexity, які будзе так шукаць, будзе Google, які будзе так самарызіраваць. Так, ідзем да гэтага. Ідзем далей. Нана-банана.
Я просто укінуў слова нана-банана, калі вы таксама трошки сочыце за тым, што адбываецца, вы ведаеце, гэта кодавае слово. Так, Лёша прям цяпер выдзеліў мне ў сцэнарыі, што гэта правільна называецца Gemini 2.5 Flash Image Editing, але кодавая назва іх нана-банана, і калі вы пойдзеце на іх галоўную старонку, там прям напісана на старонцы Гугла і на старонцы Gemini нана-банана. Вось, таму гэта все ацанілі, тьютер і все вельмі рады. Карацей, выкацілі нарэшце вельмі магутная мадэль для карцінак, можна рэдагаваць, можна генераваць. Карацей, вельмі магутная, магутнейшая, чым тая, што ёсць пакуль у OpenAI, а значыцца... У них ёсць значнае адрозненне ад того, што існуе ва ўсіх. Яны дазваляюць табе змяняць часткі відарысаў, не змяняючы астатні відарыс. Бо нагадваю, у OpenAI, калі ты просіш частку змяніць, цябе перарендэріваецца цалкам весь відарыс, і арыгінал адрозніваецца ад того, што ты атрымліваеш. А тут арыгінал цалкам не адрозніваецца. І гэта тое, чаго ў прыватнасці чакалі ўжо шмат гадоў. Ужо гады два, як мы чакалі Midjourney такое зробіць, а тут гэта зрабіў Gemini. Вельмі крутая. І гэта насамрэч Photoshop, мадэль Photoshop, якой ты запамповаеш карцінку і кажаш, калі ласка, вось тут надпіс мне памяняй, і толькі гэты надпіс змяняецца вельмі арганічна. Так, і ты можаш яшчэ запампаваць некалькі карцінак і папрасіць проста зрабіць адну з дзвюх. Напрыклад, так, я ўжо бачыў, людзі робяць прэв'ю для YouTube відэа. Так. І таксама даволі цікавы use-case. Карацей, вельмі магутная мадэль, якую Google таксама ў сваім стылі дае патэставаць, карыстацца бясплатна. Таму, калі ласка, хадзіце на іх... Ну, я вось, дарэчы, не памятаю. Падпіскі ёсць? Падпіскі ёсць, конечно. І нейкія дадатковыя магчымасці? Яны не даюць бесплатныя карыстаць. Ну, наколькі я памятаю, ось на сайце у іх напісана, што тут limited free quota. Я не ведаю, limited гэта 0 ці не 0. Але можна... Не 0. Я ў нейкім канале ў Тэлеграме ўчора бачыў, што можна пайсці ў іх AI-студыю і прынамсі паспрабаваць. Спасылка на AI-студыю будзе. Так, мы вам зробім спасылку, калі раптам не, мы таксама вам пра гэта скажам, але нешта мне нагадвае, што можна было паспрабаваць. Але гэта ўсё яшчэ не сервіс асобна. Гэта вось трэба ісці на пляцоўку ад Гугла спецыяльную, дзе мадэлі тэстуюцца, ці набываць ключ API і ўжо там праз API гэта карыстаць. Табок крыху больш складана, але вы спасылачку пабачыце, там ўсё проста. Але сапраўды тое, пра што кажа Лёша, я бачыў прыклады, і вось стаіць чалавек на канферэнцыі, выступае з мікрафонам, фатаграфія, і закідваюць гэту фатаграфію у нана-банану і просяць змяніць толькі колер бейджыка, які ў яго вісіць, і змяняецца ідэальна толькі колер бейджыка, все астатняе застаецца. Ты таксама Байрама чытаеш? Я таксама чытаю Байрама, конечно. А мы з вами... праз кодавыя словы. Пераходзім далей. Лёш, Google Translate. Падавалася, што там яшчэ можа быць? Літаральна сёння выпадкова на яе трапіў, але вельмі крутая. Калі вы карыстаецеся Google Translator'ам на тэлефоне, мабільную аплікацыю, я, напрыклад, даўно толькі на мабілкі ім карыстаюся, то для вас выдатная навіна. У іх з'явілася Live Translation. Я памятаю, калісьці распавядаў, што можна выкарыстоўваць чат GPT як перакладчык з некалькіх моваў онлайн. Вы просто кажаце, калі ласка, перакладае мне там з беларускай на польскую і адварот. І чат GPT чуе мову і перакладае на іншую. Але чат GPT часам збіваецца, і вось у Google Translator'е зараз з'явіўся мод, ён так і называецца размова. Ну, у мяне ўсё на беларускай мове, таму тут размова. Адкрываеце Google Translate на мабілкі, і злева у вас будзе кнопачка размовы, на яе націскаеце, абіраеце мову, на якой размаўляе іншы чалавек, і пасля гэтага просто нажимаеце старт, і вам Google Translate в режиме онлайна, чуючы адну мову, тэкстам піша, што гэта было на вашай мове, можа адразу агучваць і наадварот. Больш за тое, тут у інтэрфейсе ёсць яшчэ вельмі зручная кнопачка, калі вы можете падзяліць экран на дзве паловы. Ну, калі хто глядзіць у нас у прямым эфіры, так это выглядае, прабачце мне на фоне. І вы просто телефон кладзеце між сабой, і ваш суразмоўца бачыць тэкст у сябе на сваёй мове, вы бачыце тэкст на сваёй мове, і так размаўляеце. І гэта ўсё бясплатна, і гэта просто вельмі круто. Таму што вось патлумачыць, напрыклад, там даросламу чалавеку, як запраграмаваць, мовна кажучы, чат GPT, што яму сказаць, каб ён так працаваў, гэта складаней, чым просто сказаць, вось нажмі кнопку і пачынай размаўляць. На одну кнопку, так. Цісні кнопку. А хіба не было такога падобнага чагосьці, але не ў Google? Не, Google ўжо даўно, год таму, як
прэзентавалі гэтую фічу, гэтую магчымасць, але вось толькі зараз яна до нас дайшла. Яна была ў іх даступная як асобная аплікацыя, наколькі я памятаю, на Google Pixel тэлефонах. Але чамусьці я не карыстаўся. То бок цяпер, Лёш, ты можаш пайсці на КТ да доктара, пакласць тэлефон і добра паразмаўляць. Ну, цікава. Так у Лёшы можа ўжо B1, там B2, яму не патрэбна перакладчык. Я насамрэч перыядычна вандрую у месцы, дзе я зусім не ведаю мовы, і насамрэч было б цікава нам патэставаць, калі шчыра. Я часта бачу, як на вуліцы вандроўшчыкі, яны проста выкарыстоўваюць Google Translate в такіх мэтах. Яны проста надыктоўваюць на сваёй мове і паказваюць чалавеку, і там пераклад. І вось гэтага кроку, каб гэта рабілася аўтаматычна, без націскання гэтых кнопак і змены мовы, яго не было, і Google яго дадалі. Невядома толькі, чаму дадалі гэта зараз, калі маглі гэта зрабіць яшчэ там 2 гады там. Але дзякуем, гэта вельмі файная штука. І яшчэ яны абяцаю, што ў хуткім часе там жа у мабільнай аплікацыі дададуць магчымасць паляпшаць акцэнт. То бок транслейтер будзе яшчэ навучальнай праграмай. Можна будзе нават ён будзе вам персанальныя заняткі генераваць. І вы зможаце трэніраваць аўдаванне, свае магчымасці слухаць і свае магчымасці размаўляць праз Google Translate. Гэта цікавы момант, бо Google Translate ніколі не спакушаўся на гэты рынок адукацыі. Все так. Цікава. Калі хтосьці са слухачоў ужо тэставаў ці плануе, калі ласка, дайце нам знаць, напішыце ў каментарах. Эмілія, Так, перплексіці. Я, ведаеце, я ўзгадала, калі чытала гэту навіну, я ўсё ўзгадвала, як вы мяне захвочвалі настойліва паспрабаваць шэй-браузер, а потым чытаю навіну, і тут напісана, што разумныя шэй-браузеры лёгка трапляюць у пастку онлайн-махлярства. Новы браузер са штучным інтэлектам Perplexity Comet выявіўся надзвычай уразлівым для банальных прыёмаў онлайн-махлярства. То бок там спецыялісты кампаніі Guardio пратэставалі яго на падробленых старонках і фішынгавых лістках. У адным з выпадкаў браузеру даручылі купіць Apple Watch пра сайт з падробленым даменам, замаскаваны пад Walmart, і ён шэй-браузера не заўважыў падману і аўтаматычна перадаў махлярам дадзеныя крэдытныя карткі і адрас карыстальніка. Была яшчэ адна аналагічная сітуацыя, але карацей выявілася, што дастаткова небяспечна. Таму можа быць і асістэнтам, але можа быць і крыніцай хваляванняў. Так што думаю, што я не перайшла на шэй-браузер. Ведаеш што, проста шэй-браузерамі трэба карыстацца з умом, ведаеш, што яшчэ. Того пакуль, ну так, сапраўды не все праблемы пакуль вырашаны, таму, канешне, калі вы бярэце тэхналогію, якая вось толькі з'явілася, ну трэба, канешне, разумець, што могуць быць праблемы і так званыя багі. Цікава там яшчэ па коштах. Падпіска $200, здаецца, то бок гэта ж... Не, Comet ён ёсць бескаштоўны, у сэнсе бесплатны ёсць варыянт, але ў іх пакуль што бета-рэжым, там туды проста патрапіць складана, трэба атрымаць інвайт-код, запрашэння. Ага, окей. Але ёсць браузер Dia, які таксама можна патрапіць, і таксама падобны. Вось я тут хацеў сказаць, што Dia, у іх таксама інвайты, але гэты інвайты раздаюць пачкамі, туды можна патрапіць. І вось менавіта гэтая навіна, яна датычыцца толькі да тых браузераў, у якіх ёсць так званыя агенцкія паводзіны, так званыя. Калі твой браузер можа самастойна узаемадзейнічаць з сайтам і сам запаўняць формы, сам нешта там адпраўляць, кнопкі нажимаць. Так вось Dia, ты браузер, якім я карыстаюсь, ён такое не ўмее. У яго ёсць толькі шэй-чат, у якім ты можаш нешта пытаць наконт старонкі. То бок ён толькі можа інфармацыю з інтэрнэту забраць да сябе і з ёй папрацаваць. А самастойна нешта ўвесці ён не можа. І вось гэты агенцкі рэжым, ён пакуль што ёсць толькі ў Comet, і далей мы сёння будзем яшчэ распавядаць пра адзін браузер. Не, ён яшчэ ёсць у Edge. І у Edge, дакладна. Але вы мне раілі то, дзе такога няма, так? Вы мне раілі Dia. Так. Першапачаткова Dia мы табе раілі, так, калі толькі пра гэта размаўлялі. Але цалкам можна выкарыстоўваць і Comet. Проста глядзіце, якія сайты ён наведвае. Гэта ж цалкам гісторыя пра тое, што трэба сачыць, якія сайты ён наведвае, з якімі сайтамі ён працуе. Бо мы самі таксама можам трапіць на сайт фішынгавы, які будзе называцца app.com, там з 3 літарамі P, мы не заўважым. І самі аддадзім свае дадзеныя, просто не заўважыўшы, што гэта не на неафіцыйны сайт. Тое ж самае тут адбываецца. Але, крыху больш
без нашага кантролю, бо там ты же коміт, ён можа сам адкрыць сайт які-небудзь, сам вырашыць, які сайт адкрыць. І вось тут уже на яго вырашэнне могуць паўплываць махляры яшчэ больш моцна. Напрыклад, таму пошук, дадаўшы свой сайт, праз пошук ён будзе выдавацца вышэй. Ну, карацей, сачыце за тымі сайтамі, якія адкрывае ваш браузер. Так гэта, бо як быццам бы выклікае, калі з гэтым шчыльна не працуеш і гэтага не ведаеш, гэта, наадварот, выклікае больш трывогі, хваляванню, што табе трэба вось увесь час. І каб, напрыклад, паспець штосьці спыніць нейкія працэсы, которые там ужо распачаліся, недобрыя. Ну, картку просто не прывязваеце, да вашага браузеру, і ўсё будзе з вами добра. Асабліва да такога браузеру, так, як я ўжо сказаў, гэта вось толькі новыя тэхналогіі, калі ласачка, так. Дарэчы, вы размаўляеце з айцішнікам, з чалавекам, які 2 гады таму такім жа чынам прадаўбаў цэлы тэлеграм-канал на 25 000 чалавек. Я просто сярод ночы патрапіў на фішынгавы сайт, ну і там быў шэраг супадзенняў сацыяльнай інжынерыі, праз которые я ўвёў свой пароль ад тэлеграма. І на наступны дзень у мяне не было ні тэлеграма, ні канала. Але мне пашчасціла, мне былі знаёмыя ў тэлеграме, якія мне павярнулі мой канал. Аккаунту мне больш няма. Нічого собі. Таму на гэта можа патрапіць кожны. Насамрэч. Ну так. Цікава. Таму таксама нагадваем вам агулам пра кібербяспеку, так, бяспеку карыстання інтэрнету. Кажучы пра шыі браузеры, вось мы ўжо сказалі Dia, Comet ад Perplexity, Edge ад Microsoft, але, канешне ж, гэта не канец, і мы ведаем з вами, што самы папулярны браузер на дадзены момант гэта браузер Chrome. І вось Anthropic запартнёрыўся з Chrome і плануюць выкарыстоўваць Claude, які мадэлі свае антропікаўскія у Chrome. Значыцца, цытую, агент працуе на базе Claude і дазваляе мець зносіны з чат-ботам у бакавым акне, якое захоўвае кантэкст усяго таго, што адбываецца ў браузеры. Агент можа выконваць некаторыя задачы ад імя карыстальніка, атрымаўшы на гэта дазвол. У Anthropic запэўніваюць, што прадугледзелі меры бяспекі. Магчыма, ён не пойдзе на фішынгавы сайт набываць Apple Watch. Магчыма, пойдзе. Карыстальнікі могуць абмежаваць доступ агента да пэўных сайтаў, а па змаўчанні ўжо заблакаваныя фінансавыя сервісы і ресурсы з розным такім всякім контентам. Лёш, тебе есть нешта дадаць? Я хацеў толькі спытаць, ці ўпэўнены ты, што гэта супраца Chromium і Claude, бо мне падавалася, што гэта проста пашырэнне да браузера, якое можа стварыць хто заўгодна, вось ты можаш і я могу зрабіць. Браузер экстеншн. Ну, яны так і пішуць у прыватнасці. Добрае пытанне. Я, калі шчыра так, я, магчыма, не... Ну, гэта так, гэта я фортку закрыў за сабой. Я толькі хацеў дадаць, што гэтая штука даступная тым, у каго падпіска за $200. Ну, дзякуй, канешне, і тое, табе трэба ў вейт-ліст пасля гэтага стаць. То бок заплаціце нам $200, станьце, пачакайце, і мы вам там з барскага плеча нашага з феадальнага адсыпем, калі патрэбна, калі будзе трэба. Ну, неяк гэта дзіўна гучыць. Пры тым, што інтэнт зразумелы, усе зараз будуць на гэтыя браузеры просто маліцца, таму што самая вялікая колькасць дадзеных аб карыстальніках ідзе з браузера, а ўсім дадзеныя патрэбны. Так. Ну і агулам я насамрэч прынёс гэту навіну, каб вам паказаць тэндэнцыю, так? То бок гэта ўжо 4-ты браузер. Добра, гэта там экстеншн, як это расшырэнне ці не так прынцыпова, так, это накірунак, вектор развіцця. Самае дзіўнае, што Chrome і Claude ад Anthropic, Claude, у сэнсе іх асістэнт, яны з'яўляюцца самымі папулярнымі. Chrome — это самы папулярны браузер, Claude і я — это самы папулярны асістэнт, я ні тым ніколі не карыстаўся. Вось так. Ну, ён мне стаіць, і Chrome, і ёсць аккаунт на Anthropic, але я не карыстаюся гэтым. Я не ведаю, як у вас, ці ёсць там у вас падпіскі на Claude, ці карыстаецеся вы Google Chrome? Я карыстаюся Chrome у 1070/30 з DA, а падпіскі на Claude ніколі, на Anthropic не было ніколі. Ну, ось гэта дзіўна. Нібыта мы нейкае выключэнне з правіл. Нібыта хапае таго, што... Ну, у меня ёсць падпіска на ChatGPT ад працы, то мне, конечно, прасцей, які можна выкарыстоўваць таксама ў прыватных. Міля, у цябе які браузер стаіць зараз? У якім ты размаўляеш з намі? У мяне Dia. Netscape. У мяне Chrome. О, Chrome. Ну ладно, все. І Міля падправіла.
Эмілія ў трендзе. Клас, ідзем далей, бо мы абяцалі. Але дзе я адкрыла, калі што, каб вы не думалі, што марна скидваеце мне спасылкі і потым некалькі разоў дублюеце. Ад Duolingo я адпісалася, таму што мне, Евген, дзякуй, ты мне разы 2 ці 3 нагадваў, і дзе я таксама адкрыла, паглядзела. Прынамсі, каб маё сумленне было чыстае, што я не... Каб пацаны адсталі. Все правильно. Добра, ідзем далей. OpenAI, давайте хутенька пройдземся. Нічога супер не здарылася, але, Лёш, давай... Есть добрая і хваёвая, плохая, дрэнная навіна. Я пачну з добрай. Добра? Давай. OpenAI, каманда OpenAI узяла чарговую медаль на міжнароднай алімпіядзе. На гэты раз па інфарматыцы. У мінулы раз мы распавядалі пра матэматычную алімпіяду, гэты раз інфарматыка. Гэта вельмі ўразлівая, но навіна, таму што OpenAI імкнецца да таго, каб зрабіць гэтага навукоўца, навукоўцы. Вось гэта адзін з бар'ераў, які трэба было перазвесці. Што цікава, яны занялі там, калі правільна памятаю, 6-е абсалютнае месца, то бок з больш чым 300 удзельнікаў, і яны выкарыстоўвалі ва ўсім гэтым не GPT-5, яны выкарыстоўвалі нейкую новую мадэль, пра якую літаральна праз некалькі дзён крышачку расказалі ў падкасці сваім. У OpenAI ёсць падкаст на Ютубе. Гэта новы клас мадэляў, якія могуць працаваць ад некалькіх гадзін да некалькіх дзён. Непрерыўна. Просто мадэль думае некалькі дзён і нешта там робіць, і праз некалькі дзён выдае табе адказ. У прыватнасці на алімпіядзе па матэматыцы давалася 5 гадзін на 6 заданняў. Вось кожны. Ці на 5 заданняў. Паправце ў каментарах, калі што. І кожнае заданне выконвалася гэтай сістэмай няспынна. Вось, таму чакаем, можа быць, гэта будзе GPT-7 ці GPT-6, але я думаю, што такія сістэмы будуць каштаваць, як чалавек. Вось, працуе тебе 8 гадзін на дзень сістэма, заплаці заробак такі, як ты плаціў бы чалавеку. Ну так, але цікава, у чым будзе тады цікаўнасць набываць такіх асістэнтаў. Але, магчыма, проста яны стануць танней з часам і будуць працаваць ужо 24 гадзіны бесперапынна, у адрозненне ад нас, якім патрэбны work-life balance, так сказаць. Нам жа трэба стол, нам трэба, ведаеш, там кофе, кавы папіць, паразмаўляць з кімсьці, тут жа нічога гэтага не трэба. Все. І... Я яшчэ недавно новы ноутбук папрасіў на працы, прыкінь. Ты піпец. Не имецца, Добра, навіна, можа, менш пазітыўная, але таксама цікавая. Зноў цытую трошкі. GPT-5 не зайшла карыстальнікам. Што адказаў OpenAI, чакайце GPT-6. Вам спадабаецца. Адказ, канешне, прыкладна, як у мяне ў школе, але давайте трошкі разбярэмся. Значит, незадаволены з GPT-5. Менш чым праз 2 тыдні пасля няпростага запуску GPT-5 Сэм Альтман, які у нас галоўны дырэктар кампаніі OpenAI, прызнаў, што мадэль не зайшла карыстальнікам, прызнаўся, што на пачатку з'явілася памылка. У прыватнасці карыстальнікі адзначылі, што GPT-5 страціў цепло і эмацыянальны тон, стаў больш халодным і механістычным у параўнанні з папярэдняй 4O. Што насамрэч я лічу вельмі добрай навіной, як вы зразумееце трошкі пазней і ўжо насамрэч чулі ў нашых папярэдніх падкастах. І кажу я, канешне, пра псіхалагічныя захворванні і, на жаль, самазабойства. Далей праблемы Вось акурат пад гэта. Я чытала каментары, і там людзі пісалі, што дзесьці таксама цытавалі, што яны адчуваюць сябе пакінутымі, яны адчуваюць быццам штосьці згубілі блізкага сябра, ці то бок гэта не проста, што там лёгкія змены ў камунікацыі, а гэта сапраўды амаль што страта. Так, чаму яны ж спачатку прыбралі ўсе мадэлі, акрамя GPT-5 увогуле. Не было ніякіх мадэляў. Была GPT-5 тыпу, якая хутка адказвае Thinking Pro. Вось, Instant Thinking Pro. Цяпер жа яны павярнулі ў выніку 4O, бо проста людзі ціснулі, што ўжо настолькі яны звыкліся да 4O, настолькі яно лепш ім адказвае. Я не ведаю, вы такое адчулі, Лёш? Можа, ты шмат карыстаешся, ты адчуў, што ты страціў нейкую эмацыйнасць у мадэлі? Я проста гэтага зусім не адчуў. Я ў сваіх прадуктах 4O не карыстаў, я 4O карыстаў толькі для таго, каб толькі ў чаце GPT. В сэнсе, у мяне ёсць 3 спосабы выкарыстання: праграмавання, свае праграмы, якія працавалі на іншых мадэлях, і чат GPT. Вось чат GPT, рэчы, якія мне дапамагаюць тэксты перакладаць, выпраўляць памылкі, яны нібыта як працавалі, так і працуюць. Адзінае, што заўважыў, стала працаваць даўжэй, гэта бянтэжыць і вельмі засмушвае. І першы час, зараз я ўжо такое не заўважаю, але першы час ён
5-я версія, она просто столькі удакладняючых пытанняў задавала, што мне гэта просто піпец, як пачало бянтэжыць. То бок раней я казаў, зрабі гэта, і оно рабіла гэта, 4. Тут я кажу, зрабі гэта, і он, а можа яшчэ так? А адкажу вось на гэта, а вось гэта апошняе пытаннішка, а вось перадапошняе. Думаю, просто зрабі работу, калі ласка, зрабі гэтую работу, і ўсё адстане ад мяне. Ну, я хочу, каб ты падольш пасядзеў трошкі. Так, у меня таксама гэта часам засмучвае, але ў сэнсе эмацыйнасці мадэлі я такога не заўважу. Мне цікава нашых слухачоў і слухачак таксама меркаванне, ці вы гэта адчулі, ці вы згубілі цяпло мадэлі 4О, ці вы цяпер карыстаецеся 5 мадэллю, ці вяртаецеся да 4О, якая все яшчэ доступна. Я добра памятаю, калі выкацілі 4О. Все ныли, что от 4 было лепей. А потом я памятаю, як 4 выкатывали. Все казали, 3 з паловай просто была выдатнейшая, а 4 нічога рабіць не можа. Мне падаецца, гэта баяс нейкі. Эмілія? Магчыма, вы не адчулі, што згубілася цяпло, таму што вы не размаўлялі на тэмы, дзе да месца або не да месца праявіць гэтае цяпло. Калі гэта штосьці там тэхнічнае ці перакладзе, нейкія такія просьбы, то там хіба няма дзе быць звышчалавечным. А калі людзі абмяркоўваюць, не ведаю, адносіны ці свае праблемы і чакаюць падтрымкі, эмпатыі, тады, хутчэй за ўсё, гэта больш было заўважна. Магчыма, так. Вось тая навіна, якую я сёння ўжо некалькі разоў у галаве сябе трымаю, бо я ее не так давно прачытаю, но все яшчэ мне трошкі сядзіць у галаве пра самазабойства. Вось там был якраз мадэль 4О. Добра, да яе давайдзем. Пачакайце, можна ласка супер глупае пытанне я задам? Вы спыталі, альбо Евген, ты спытаў, якой версіяй карыстаемся? Якая мадэль пісала, так. Так, а як, калі я, напрыклад, сама не выбіраю версію, я просто заходжу ў чат GPT, і я не бачу там ні 4, ні 5, і па змоўчванні ён мне дае новую версію, альбо 5, я неяк сама магу выбраць, напрыклад, і тады дзе мне гэта выбраць? Зверху там, калі ты паглядзіш, злева ў версію. Там, где написано чат GPT, нажимаешь, там можна там есть такі селектор, я не ведаю, як гэта лепш сказаць па-беларуску, і там можна браць 5 Instant Thinking Pro, а ўнізе будуць other models, ці там нешта, ці legacy models. І там будзе... ауто стаіць, дарэчы. Вось. Калі што, Эмілія, мы табе пакажам пасля запісу, куды як глядзець. Сканчваючы топік пра GPT-6, над якой ўжо працуе каманда OpenAI, значит, цытую. Адразу пасля крытыкі OpenAI сканцэнтравалася на GPT-6. Чакаецца, што новая мадэль будзе мець палепшаную памяць, персаналізацыю, здольнасць запамінаць прыярытэты, звычкі і стыль карыстальніка. Я не ведаю, я хвалююся. Становіцца сапраўдным партнёрам. Сапраўдным партнёрам, а не толькі інструментам. OpenAI таксама супрацоўнічае з псіхолагамі, каб ацаніць уплыў персаналізаванага шыі на дабрабыт карыстальніку. Я вельмі спадзяюся, што это правда, што яны супрацоўнічаюць. Давайте далей. XAI. Лёш. XAI. Хуценька. Там шмат навін было, але самае рэзананснае пра тое, што нібыта ў чат патрапіла аж 370 тысячаў чатаў з XAI. Нібыта патрапіла ў інтэрнэт, у сэнсе. Патрапіла ў інтэрнэт у пошук, то бок у пошуку у звычайным гугле можна было знайсці нібыта прыватныя чаты, але яны ніфіга не прыватныя насамрэч, гэта чаты, якія карыстальнікі самі пашыралі, але пашыралі адно з адным. То бок не пашыралі, дзеліліся, напэўна. Пашыралі, так. Дзеліліся. Шэрылі альбо дзеліліся, напэўна. Так. Але калі ты ў грокі дзелішся сваім чатам, сваёй размовай, то аказалася, што гэтая спасылка можа нейкім чынам патрапіць у пошукавыя рухавікі. Я так і не зразумеў, як яны туды патрапілі. Можа, ты таксама чытаў навіну, можа, ты зразумеў, як і навіну, я табе скажу, што і ў чат GPT так працавала ў нейкі момант. Я памятаю, недзе год таму быў скандал, але скандал не можа быць. Індексавацца, так, яны пачалі індексавацца, не ведаю як, але вось так здарылася, так было зроблена праграма. Просто справа ў тым, калі ты дазваляеш па спасылцы глядзець сваю навіну, яна ўжо не прыватная. Гэтую спасылку чалавек, якому ты я даў, можа пашырыць куды заўгодна пашарыць, ці можа вірус, які яго быць. То бок я разумею, што хутчэй за ўсё так яно не было, хутчэй за ўсё там прадалбаліся дэвопсы, спецыялісты айцішныя, якія дазволілі робатам праіндексаваць усе гэтыя чаты. Але гэта не пра уцечку дадзеных. Гэтыя чаты былі адкрытыя. Не, это не про утечку, але так, сапраўды так можа не павінна быць, што яны все індексуюцца адразу, але раскажы нам, у чым цікаўнасць гэтых 370 тысяч чатаў, што там такога?
Ну, что там такого? Что там такого? У Гроку рассказываешь такого. Что там? Усялякія дыскрымінацыі, усялякія правыя рэчы, ўсё што заўгодна. І там спачатку, я вось не памятаю, ці то хтосьці з Гроку, ці то адкуль з кампаніі пісаў, што ў асноўным гэтыя дыялогі, яны тэхнічныя, нібыта для тэставання, але нават калі яны для тэставання, ўсё роўна выклікае шмат пытанняў, навошта вам такога кшталту дыялогі для тэставання вашага Гроку. Ну і так, паднялася асобная хваля таго, як так вы на такіх дыялогах Гроку дазваляеце працаваць. Ну, пакуль што, наколькі я бачу, не было афіцыйнага адказу ад XAI нармальнага такога, то бок яны не сказалі, што яны нешта ўпраўляць будуць. Не, пакуль не было сапраўды, таму, калі ласка, памятайце, што калі вы націскаеце прынамсі у Гроку, а магчыма і ў іншых месцах, калі вы націскаеце share, будьце гатовы, што гэтая спасылка можа дастацца іншым людзям, не толькі таму чалавеку, якому вы дасылаеце. Я б сказаў, просто будьце гатовы да таго, што ўсё, што вы шлеце ў гэтыя чаты, калісьці можа быць даступная для ўсіх. Таксама правда. Так. Таму, калі вы не таксама пра гэта памятаеце, ребята, так? Вы пра гэта памятаеце? Так, мы тут кажам всё публічнае, всё без праблем. Таму, калі вы не хочаце, каб нешта апынулася ў інтэрнэце, не дасылайце гэта ў інтэрнэт. Гэта такая нагадайка па жыцці. Добра. Ідзем далей. Эмілія, спорт і развіццё. У нас сёння новая секцыя ад Лёшы. Спорт і развіццё. Ад мяне? В сэнсе ад мяне. Гэта я дадала. А ты назвала секцыю. Окей, добра, прабачце. Так. Так, зменім кірунак цалкам на спартыўны. Колькі, дарэчы, вы трэніруецеся агулам? Так, напрыклад, на тыдзень, і што робіце апроч стральбы з лука, Лёша, і ровара, Женя? Я бегаю 3 разы на тыдзень. Ого, офігеть. А так больш пакуль што нічога. Ну, я апошнія тыдні, можа, на велосипедзе па 100 кілометраў наязджаю і ўсё. Ну, таксама файна. А вы сабе ўяўляеце, што ў вас быў бы персанальны шэй-трэнер? Я б вельмі хацеў. Вельмі. Я прям хацеў разумець падчас таго, як я бегу, напрыклад, ці еду на ровар, у меня таксама асноўныя такія дзве цікаўнасці, каб мяне падпраўляла, ось, у Лёшы прям там нейкія модныя штукі, пульсометры і всялякія. Вось, я б хацеў, каб мяне, канешне, падпраўляла мае зоны, ведаеш, казала, цяпер бегчы трошкі павольней, цяпер трошкі хутчэй, ці там так, ці сяк, клас, хацеў бы. А раскажы, што там? Уже есть? Уже можно набывать? Карацей, я просто вельмі здзівілася, таму што зразумела, што шаі там ужо даўно выкарыстоўваецца так ці інакш у розных дадатках, у фітнесе і спорце, але я не ведала, што цяпер распрацоўваюцца сістэмы, якія могуць, напрыклад, карэктаваць твае рухі проста ў рэальным часе. Ого. Калі яны могуць там уплываць на твою матывацыю. І калі гаварыць пра блізкую будучыню, то гэта будзе галасавы коучынг падчас трэніровак, гэта будзе адсочванне эмоцый для псіхічнага здароўя, гульні са штучным інтэлектам, якія робяць трэніроўкі прыгодай. Я сабе тут уявіла, што гэта мусіць быць, якія-нибудь галодныя гульні. Так, і там сэнсары ў адзенні для паляпшэння кантролю руху. Добра, я зараз распавяду. Карацей, я фиг, это не так. Я езжу на роверы, я набыў сабе недавно гармінаўскі навігатор. Там есть опция, называется она Virtual Assistant. И я ее включил, мне там было написано, что у меня на мониторе просто будзе адлюстроўвацца нейкая інфармацыя о нібыта віртуальным асістэнце, які едзе крыху наперадзе мяне, і мне трэба будзе з ім спаборнічаць. Я так хацеў з ім паспаборнічаць, але ў мяне чамусьці гэтая налада прапала. Можа, якісьці там трэба, не ведаю, тарифны план, ці нейкая дадатковая налада зрабіць. Напишите ў каментарах, калі ён такі ёсць, як его уключыць. Але я хачу, каб у мяне на маім навігатары просто пісалася, што ты лох, цябе шыі абагнаў вось на 2 кілометры, даганяй. Я б тады значна больш матываваны быў. Сур'ёзна. Гэта цікава. Вось, ну, я вам раскажу таксама, бо я езжу на ровары, там таксама даволі шмат, і ўзімку я таксама езжу на трэнажорах, якія indoor, якія ўнутры дома. Так, то бок стаіць трэнажор, ты здымаеш задняе кола. По кругу просто едзеш, так, па хаце. Здымаеш задняе кола, чапляеш да спецыяльнага, даволі разумнага трэнажора, які можа рабіць розныя супраціўленні, резістанс розны. Так, ну і карацей, ты можаш там ехаць у горку, і все гэта падключаецца таксама камп'ютар да гэтага, і ты як бы едзеш у гульне,
вось, і таксама ёсць там іншыя раварысты, якія рэальна ў гэты момант таксама круцяць дома такія ж станкі, вы там все разам, карацей, вось такое ўсё ўжо існуе, але гэта ўсё без шыі, гэта проста існуе, але з шыі, што яны ўжо спрабуюць зрабіць, так гэта з Google карт яны спрабуюць браць вось гэтыя 3D-здымкі і закідаваць іх у гульню, каб ты мог ехаць, а вакол цябе было рэальнае, то бок рэальны горад, так, нібыта едзеш праз рэальны горад. О, так. Я думаю, што гэта вось туды ідзе, і гэта, канешне, было б нашмат больш цікава. Бо калі шчыра там круціць 2-3 гадзіны, ну нават калі ў цябе нешта змяняецца ўсё ж такі на экране, так, яны там малююць нейкія там міры, так, у гэтай вось такой гульнявай форме, але ўсё роўна даволі складана. Нават калі ёсць іншыя раварысты, ўсё роўна псіхалагічна складана, бо ты сидзіш у адным пакоі, і все, нічога. Эмілія, ты з трэнерам ходзіш у спортзал ці хадзіла ў мацоўню? Не, я ніколі не займалася з персанальным трэнерам, то бок я маю на увазе працягла. Дзесьці там разовыя трэніроўкі так былі, але вядома, ну асабліва ў Польшчы гэта дастаткова дорага. У Польшчы ў мяне ёсць трошку невялічкая такая прэтэнзія да якасці трэніровак. Я гляджу, як у трэнажорных залах працуюць трэнеры, і напэўна не буду расказваць, хоць гэта польскія трэнеры, але карацей, неважна, у цэлым вось ёсць заўвагі, мне падаецца, я ўзгадваю, як у Беларусі было, то, канешне, мне падаецца, там узровень патрабавання да трэнераў значна больш высокія, чым тут, таму што тут нават ты ж па курсах паглядзець, дастаткова прайсці курсы, которые там займаюць на 5 дзён, табе даюць сертыфікат, здаеш экзамен які там нейкі, і ты ўжо можаш трэніраваць, я думаю, многія гэтым карыстаюцца. Вось, але я вельмі парадавалася гэтай навіне, таму што ў маім атачэнні нават ёсць людзі, которые не могуць пайсці ў трэнажорную залю, хаця ім трэба і карысна для здароўя, і ўжо пэўныя праблемы ёсць, не могуць пайсці праз пэўныя комплексы праз тое, што не задаволены, напрыклад, цяперашнім станам фізічным і выглядам таксама. І калі я пабачыла, як гэта можа працаваць, калі ты дома, то бок дастаткова купіць, ну, хаця б там базавае нейкае абсталяванне, і табе віртуальны трэнер будзе у рэальным часе адсочваць, што ты робіш, як ты робіш, і ў рэальным часе даваць каментары, напрыклад, тут як што змяніць проста цяпер, я такая, вау, то бок гэта больш і даступна, і ну, круто, карацей. Ведаеш, чым справа? Мне падаецца, што шмат для каго, у прыватнасці, там і для мяне ў свой час так было, трэнер быў больш, ну, па першым часе, канешне, гэта быў чалавек, які табе паказваў, як што рабіць, для цябе там праграму рабіў, але потым гэта скатваецца ў тое, што ты ходзіш на трэніроўкі з трэнерам, таму што ты ведаеш, што ты адказны перад ім ці перад ёю. І ты плаціш за гэта грошы яшчэ больш за тое. Цябе ёсць матывацыя, бо ты ведаеш, што цябе будуць лохам лічыць, ну, умоўна кажучы, што ты не прыйшоў на трэніроўку. Вось, я не ведаю, ці зможаш і такія ўражанні даць. Ну, толькі калі ён там будзе дасылаць смс-кі, калі ты не прыйшоў, твае мамусе, бацькі твоему не ведаю там. Я сама, але я думаю, што не. Ці калі ён будзе дастаткова дарагі таксама, правда? Фінансавы фактар можа дапамагаць, мне падаецца. Вось, карацей, цікава. Я яшчэ таксама, у меня калега расказваў пра Nintendo Switch, я чаму сказаў, што там таксама ёсць гульні, у якіх можна займацца спортам. Там ёсць спецыяльны эквіпмент. З кардону звычайна набываюць спецыяльныя штукі, у якія ўстаўляюцца кантролеры ад Nintendo Switch, они ж там маленькія. І у тебе там можа быць, напрыклад, кола, ты можаш на машыне паездзіць, ці там можна нават скакалку неяк падключаць. Так, можна і прыгаць, і бегаць, і прысядаць, і карацей, мне чалавек, калега расказваў, што ён робіць кожны дзень 20 хвілін. Так гуляе, і ён добра себе адчувае, што ён і парухаўся. Я ў гэтым сэнсе магу параіць шлемы. Яны каштуюць менш, чым Nintendo Switch, Oculus Quest, 300 евро, і ў ім проста настолькі шмат гульні, якія актыўныя, гэта і настольны тэніс. Настольны тэніс 15 хвілін, ты проста мокры стаіш увесь. Гэта бокс, гэта усялякія штукі, дзе трэба танчыць, і гэта вельмі цікава выглядае. Я настольны тэніс калі гуляю, мне ўражанне, нібыта я у натуральны тэніс гуляю, я калісьці граў у тэніс, там не шмат адрозніваецца. Але адзіны мінус, што у цябе просто там вочы могуць крышачку стаміцца, просто тое, што гэта шлем. Ну так. Клас. Памятаеце, мне узгадвалі, я толькі вось вярнуся да інтэрв'ю Дудзя, мы узгадвалі, толькі дапаможыце, калі ласка, не памятаю, як прозвішча гэтага хлопца, который... Так. І у яго быў пост, выпадкова дзесьці сустрэла,
пазней, як штучны інтэлект дапамог яму там падвысіць фізічныя паказчыкі і ўвогуле у якой ён форме лепшай стаў, то бок ён кажа, там не памятаю колькі, умоўна 15 гадоў займаўся спортам і не дасягнуў таго, чаго дасягнуў са штучным інтэлектам, таму што дзякуючы правільным промптам штучны інтэлект яму скарэктаваў і харчаванне, і трэніроўкі, і я так разумею, гэта не нейкі нават гэта бомба, гэта бомба. Я рэнтгенаўскія здымкі на мінулым тыдні скармліваў нейронцы. Яна мне распавяла ўсё слова ў слова тое, што мне распавядаў доктар. Я пасля доктара гэта зрабіў і нават яшчэ составіла спісак пытанняў, якія можна дазадаць доктару на наступнай сустрэчы. Там натуральна, я просто яна кажа, зрабі мне каранальны здымак, вось там чагосьці такога. Я кажу, прабач, я не разумею, што такое каранальны здымак і што ты ў мяне просіш. Можна я табе пакажу? Она такая, так, я ўключаю камеру, показываю гэты здымак, там 3D-праекцыя, лістаю яе. Яна кажа, ну вось там 4 міліметры, злева зверх кнопка, націсні, я націсну, ўсё. Яна такая, ну вось тебе тое. Я гляжу ў дыягназе 1 у 1. Але прынамсі ты ведаеш, што можна давяраць лекару. Я думаю, затое няма, калі ты ідзеш да лекара, сумневаў, ён увогуле кампетэнтны альбо не зусім. Карацей, слухачы нашы паважаныя, сачыце за здароўем, займайцеся спортам з шыі ці без шыі, все, што вас матывуе, але сапраўды будучыня за тым, што шыі будзе паўсюль. Дарэчы, навіна там яшчэ была пра Google, але я думаю, мы проста далучым, можна будзе пачытаць абмеркаванне, апісанне. Зробім. Давайте далей. Адукацыя і праца, таксама хуценька. Першая навіна была такая, што правялі так званы эксперымент з рэкрутэрамі, не ведаю, як лепш, з рэкрутэрамі лепш, напэўна. Вось, значыцца... Супрацоўнікамі па найму на працу. Супрацоўнікамі па найму супрацоўнікаў, правильно? Добра. Значыцца, было так, 70 000 кандыдатаў на 48 пазіцый, у тым ліку у буйныя кампаніі у Fortune 500, былі выпадкова падзелены на 3 групы: інтэрв'ю з чалавекам, інтэрв'ю з шыі-рэкрутэрам, альбо выбар паміж, то бок давалі людзям абраць чалавек ці рэкрутэр. Цікава, што шыі-рэкрутэры паказалі лепшыя вынікі. Чалавек ці рэкрутэр. Выбачце, Эмілія. Гэта па Фрэйду. Чалавек ці шыі. Чалавек ці шыі, пакуль што. Шыі-рэкрутэры паказалі лепшыя вынікі, плюс 12% офераў, плюс 18% кандыдатаў выйшлі на працу, плюс 17% захавалі працу пасля 30 дзён. Плюс у сэнсе ад таго, што зрабілі людзі. Я кажу у гэтым сэнсе. Вось, калі цікава, пры гэтым каля 78% кандыдатаў, якім давалі выбар паміж чалавекам і шыі, абіралі шыі. І я чуў меркаванне Лёшы, што ён таксама абраў бы шыі. І мне насамрэч хацелася б хуценька спытаць, чаму? Тому што з чалавекам неёмка размаўляць заўсёды. Ты как сказаў інтраверт. Гэта мой адказ. Хтосьці скажа, што таму што чалавек будзе... Інтэрв'ер. Не, ну... Гэта вымушана. Чалавек будзе перадузяты. Ну вось і так. І калі мы чытаем прычыны поспеху, першае, шыі дакладна прытрымліваўся пратаколу і пакрываў усе патрэбныя тэмы, быў менш схільны да дыскрымінацыі. Вось, і там таксама цікавостка, што шыі часцей выбіралі кандыдата з менш развітымі аналітычнымі моўнымі навыкамі. Вось. Такая цікавостка. Эмілія, што думаеш, як себе адчуваеш? Нормалёва, я ніколі не рэкруціла і кампанії... ты HR займаешься, так? Не рэкрутментом. Так. Але я думаю, што... Ну і похер тады на гэтых рэкруцёраў. Не. Так, Лёша, падхат. Добра, гэта быў, канешне, жарт. Эмілія, чакай, ты калі такое пытанне пытаеш, значыцца, ты адказаў бы па-іншаму неяк? Я бы з чалавекам размаўляў, так. Чаму? Але магчыма, таму што я белы цысгендерны мужчына, у мяне няма куды, ну, мне складана дыскрымінаваць трошкі, так? Бо звычайна гэта самая менш дыскрымінуемая група людзей. Эмілія, ну, я себе адчуваю ўпэўнена, то бок я размаўляю з людзьмі, тыпу, шмат з якімі, з новымі людзьмі, прынамсі, кожны працоўны дзень. Вось, і я ўжо настолькі, не ведаю,
дайшоў до такого стану, што мне не прынцыпова, які чалавек не тэліць. Мне няма ніякага стрэсу, я гляжу ўсім у вочы, у твар і кажу тое, што трэба. Таму... Не смелы, Ну, гэта хутчэй проста прафесійная такая штука, так, то бок, асабліва апошнія некалькі год, калі я змяніў трошкі прафесію з распрацоўшчыка ў продакты, я прям вельмі шмат размаўляю з людзьмі, я раблю інтэрв'ю, вось гэтыя все штукі, так, і в нейкі момант просто гэта праходзіць. Не ведаю, з чалавекам нібыта, ну, не ведаю, вось бывае такое, што тэліш у падтрымку, так, і з табой пачынае размаўляць робот. Вось мне неяк адразу непрыемна, мне неяк хочацца хутчэй там кудысьці націснуцца, каб звязалі з чалавекам. У вас няма такого? Не, ну... Ёсць. З тэлефонам у мяне ёсць там, бо там хутчэй за ўсё робаты яны нязграбныя, але я праходзіў суразмоўе з робатамі таксама, і там яны гучалі шмат лепей, чым тое, што па тэлефону, і там было мне больш прыемна. У мяне ёсць знаёмы, якія кажуць, што наадварот, шыі больш прадузяты, чым чалавек, у сэнсе з чалавекам можна прасцей дамовіцца. І ты думаеш, што чалавек можа... Ну так, але мне гэта не бянтэжыць. Мне больш бянтэжыць тое, што чалавеку я магу не ўсё сказаць, я буду саромецца, я буду адчуваць вельмі моцны сіндром самазванца ці самакліканца, як хтосьці яго называе. Вось. Добра. Я хацеў у мяне ёсць... Так, у меня есть две прычыны, чаму я размаўляла бы з чалавекам. Па-першае, ну вось на сённяшні дзень я чалавеку больш давяраю, чым штучнаму інтэлекту. І другое, калі мы праходзім суразмову, мы ж таксама хочам зразумець, якая кампанія, якая культура, там падыходы і так далей. І мне падаецца, размаўляючы са штучным інтэлектам, гэта будзе больш складана, чым размаўляючы з там рэкрутарам. Альбо, ну, так, нехай рэкрутарам. Там же справа ў тым, што толькі этап суразмовы з рэкрутарам быў са штучным інтэлектам. То бок далей людзі ўсё роўна размаўлялі з тэхнарамі, якія іх тэхнічныя здольнасці там глядзелі і з астатнімі так, это вось першы, так сказаць, скрынінг. Самы першы, так, скрынінг, калі трэба зразумець, ці ёсць у чалавека базавыя веды, ці ён адэкватны. Ну, напэўна, так, я больш пра кампаніі, дзе рэкрутар не толькі вось гэты першасны скрынінг робіць, але і далей працуе з кандыдатам. Так ці інакш, я думаю, што пакуль што у мяне проста няма даверу да штучнага інтэлекта. Я не ведаю, як гэта працуе, у мяне не было такога досведу, і, напэўна, праз гэта мяне палохае. І разам з тым, мне вельмі падабаецца там таксама размаўляць з людзьмі, і размаўляючы з людзьмі, мне падаецца, нават на першасных этапах, калі ты бачыш, як чалавек камунікуе, можна нейкае ўражанне скласці, і мне, напрыклад, гэта важна. Са штучным інтэлектам воно было бы больш складана. Але, зноў жа, можа быць, проста да гэтага не прывыкнуць. Звыкнемся. З часам опцыі асабліва не будзе. Можа быць, роля рэкруцёраў зменіцца. Яны будуць проста праслухваць тое, што нагаварылі кандыдаты са штучным інтэлектам, бо гэта для іх таксама можа быць забеспячэнне ад гвалту, ад усяго астатняга з боку кандыдата. Я думаю, праслухваць можа не будуць глядзець самарі таго, што адбылося, так, і агулам усё. Добра, ідзем далей. Калі нашым слухачам ці слухачкам ёсць што пра гэта сказаць, калі ласка, таксама кажыце, з кім бы вы паразмаўлялі, як бы вы адказалі. Шыі. Лёш, што там у нас у вольнай краіне? І гэта не Беларусь, калі вы раптам падумалі. Фларыда, гэта не краіна, гэта округ, ці штат, напэўна, я не ведаю, чым розніца. У ЗША, карацей, будучыня па Оруэлу, напэўна. Хочуць, напэўна, пачаць тэставаць дронаў у школах. Карацей, пра што размова? У ЗША ёсць сур'ёзная праблема праз тое, што насельніцтва мае зброю, гэта тое, што ў школах адбываюцца стрэлы, шутінгі, страляніна, так. Дзеці прыносяць зброю сваіх бацькоў і пачынаюць там страляць па падлетках, па настаўніках. Я думаю, усе чулі пра гэтыя выпадкі. Яны вельмі частыя, насамрэч, у ЗША. Так, і вось галоўны, які вы, ну не галоўны, але адзін з якіх вы чулі, гэта Колумбайн, такая школа. Ну так. І адна з спосабаў, як з гэтым можна змагацца, гэта дроны, якія будуць у кожнай школе знаходзіцца, не у кожнай, а ў прыватнасці ў навіне пра Фларыду ідзе, штат Фларыда, будуць тэставаць дронаў з перцовымі балонамі. Гэта натуральна дроны, ось такія, як мы ўсе бачылі, DJI, у якіх будзе перцовы балончык, і калі будзе там нейкая страляніна,
яны могуць гэта самі па-першае пачуць, ці могуць быць выкліканы настаўнікамі, будуць просто падлятаць і страляць гэтым перцам у чалавека, які страляе. Калі кабінет будзе заблакаваны, то гэтыя дроны будуць дастаткова магутнымі, каб нават паспрабаваць там разбіць шкло, заляцець, ну или просто пагрукацца. Вось такая навіна для мяне яна прагучала, нібыта гэта нейкая будучыня, прычым будучыня не утапічная, гэта такая антыутопія. Я б не хацеў, каб у школах, дзе ёсць мой дзіцёнак патэнцыйны, былі дроны, якія з перцовымі балонамі лётаюць. А хочаш, каб скулшутинг быў? У мяне да скулшутинга асаблівае стаўленне. Я не разумею, як гэтая краіна, у якой прабачце, але цябе як мігранта на ўезд у краіну просто абмацаюць, ты пройдзеш праз мільён усялякіх варот, не могуць у школах усталяваць такія ж рамкі, якія просто будуць высвятляць пісталеты. Чаму не? Што гэта? Ну што, у Беларусі такое, калі што існуе, але не праз гэтыя прычыны. Яно не вельмі працуе. Ну чаму не? Калі спытаць, таксама раю пачытаць пост у канале Дениса Шираева, ён там шарыў, і ён пытаў нейкую мадэль, падаецца ChatGPT 5 Pro, ці хаця б адна катастрофа пасля башні-блізніцы, як мне лепш сказаць? Двайня? Башні-блізнякі. Близняки, так, то бок пасля 2001 года, так, 11 верасня по ўсім свеце распаўсюдзіліся вось гэтыя рамкі, так, праз якія мы зараз з вами ў аэрапортах ходзім. А пасля былі таксама тэракты, так, калі взрывалі самалёты і так далей. Ці хоць водная з них была праз калі пронеслі бомбы праз гэтыя рамкі? Не, конечно, не. Вот, проносяцца бомбы. Не, ну слухай, ну ты блин, не параўноўвай аэрапорты, у якіх там цэлыя групоўкі бандыцкія працуюць, каб пронесці гэтую зброю, са школамі, дзе просто, прабачце, пиздюкі без галавы гэтую зброю нясуць. Там не будзе нейкіх груповак, якія будуць там, ведаеш, плаціць грошы ахоўніку, рабіць карупцыйныя схемы, каб пронесці зброю ў школу. Ну ладно, тэма складаная, давайте не будем далёка сыходзіць, все ж таки не тэма подкаста, так? Я да так званага... Мне падаецца, калі, напрыклад, ёсць, яны там дастаткова добра гэта ўсё вывучалі, даследавалі, і не было выяўлена, што магчыма хоць нейкая памылка, каб гэтыя дроны спрацавалі не так, як трэба, як бы тады окей, але каб гэта было на 100%, тому што нейкая памылка можа прывесці да трагічных наступстваў. Я вам патлумачу, чаму мяне дроны больш засмучваюць. Рамкі, асноўная праблема рамак у тым, што ў Амерыцы нібыта дэмакратыя. Я просто чытаў пра гэта некалькі артыкулаў амерыканцаў, яны кажуць, што ў дэмакратычнай стране не можа быць рамак, гэта парушэнне нашых правоў, што афігелі там, мы павінны за гэта галасаваць усей краінай. Окей, допустим, хай так будзе. Положим так, допустим. Напишите, як будзе правильно. А дрон гэта штука, якая можа кіравацца выдалена. Я не думаю, что там будуць дроны, якія будуць кіравацца, ну, ведаеце, там пачулі стрэлы, прибежаў праграміст, запраграмаваў гэтага дрона. Не, ён таксама будзе кіравацца выдалены. Вось пытанне ў мне да гэтага, таму што выдалена кіраванне дронам, ось тут вельмі буйны абшар для працы усялякіх груповак бандыцкіх, якія будуць гэтых дронаў запускаць самастойна для не ведаю чаго. Для чаго там яны гэта робяць, не ведаю. Каб ну, карацей, придумайте самі, але выдаленае кіраванне дронамі з перцовымі балончыкамі, якія яшчэ могуць сцёклы выбіваць, і ў якіх лопасці, я нагадаю, дронавая лопасць можа вам палец у добрым дроне, ну, калі не отрубіць, то пасекчы. Ну, як бачыце, тэма гарачая, у нас таксама няма кансенсусу, правда, і я думаю, што ні ў кого ў свеце пакуль няма кансенсусу, бо праблема скулшутинга ўсё яшчэ існуе, і не толькі ў Злучаных Штатах. Вось, наконт рамак я цікаўным асобам, і Лёша, у тым ліку, цікаўным асобам раю больш пачытаць пра так званы тэатр бяспекі. Цікава шмат напісана артыкулаў, цікава кніжак. Вось. Даволі цікавая тэма, просто не пахаліварыць, а менавіта вось разабрацца трошкі, як і што. А мы з вами пераходзім да таксама важнай часткі «Дзяржава і закон», і дзе мы распавядаем вам пра Беларусь і штучны інтэлект у Беларусі. Вось, некалькі навін, все такія сабе, але што маем, то маем пакуль што. Цытую. У Акадэміі навук распавялі, як правакатары прымушаюць беларускага шыі-асістэнта казаць пра палітыку. Значит, ну, все ў такім стылі, так, я зацытую яшчэ, канешне, бо часам трэба. Пратэстныя правакатары – гэта карысныя тэстары. У Інстытуце праблем інфарматыкі НАН Беларусі распрацавалі галасавога памочніка Алесь.
дарэчы, дзякуй за беларускае імя, які размаўляе па-беларуску, канешне. Паводле дырэктара Сергея Круглікова, часам пратэсна настроеныя карыстальнікі ставяць яму правакацыйныя палітычныя пытанні. Але гэта дапамагае выяўляць праблемы і паляпшаць мадэль, робячы яе больш устойлівай і адэкватнай. Вось. Ну, такія цудоўныя навіны. Я доўга думаў, чаму над блокам дзяржавы закон мне хацелася рагатаць, і ці не, ну, ці правільна гэта ўсё ж таки Беларусь, наша родная краіна, а мы тут, ну, я тут стаўлюся да шыі ў гэтай краіне, нібыта там нейкі просто пратэсна настроены тэстер. Да, не пратэсна, просто я памятаю, як мои сябры працавалі ў дзяржаўных установах праграмістамі, колькі ім там плацілі, умоўна кажучы, калі ты працуеш там за $150-200, а у цябе на той же кваліфікацыі знаёмы зарабляе $4000, зразумела, што ты недоўга будеш працаваць у дзяржаве. І праз гэта у нас так атрымалася, што ў дзяржаўных установах і ў навуковых установах, і нават у НАН-РБ людзі працуюць за вельмі маленькія грошы. І тыя спецыялісты тэхнічныя, якія могуць нешта больш зарабляць, яны звычайна зыходзяць. Там вельмі мала, ну, сярод праграмістаў, напэўна, увогуле няма такіх самаадданых аматараў, якія працавалі, былі вельмі крутымі спецамі і працавалі. Навукоўцаў я такіх ведаю, праграмістаў не ведаю. Таму, калі я чытаю про тое, што там нейкія шыі стварылі дзяржаўны, мне заўсёды незразумела, а хто ж яго стварыў. Па-першае. Па-другое, гэта навіна, яна похожая на тое, што ў Кітаі, напрыклад, адбываецца. Там мы ведаем, штучны інтэлект кітайскі не можа распавядаць, напрыклад, пра плошчу Тяньаньмэнь, дзе студэнтаў забівалі ў 89 годзе. Ну вот не можа, таму што гэта палітыка компартіі Кітая. Не было гэтай з'явы. Але, прабачце, яны паралельна з гэтым выпускаюць гэтыя мадэлі open source, гэтыя мадэлі першыя ў свеце. І таму гэта не смешна. Ну, ты разумееш, што там ёсць свае байсы, але Кітай ўсё роўна робіць нейкую справу для сусвета, хай такім чынам. У Беларусі ж гэта незразумела, якая нейрасетка, нейкі памочнік, які нікому нельга патыкаць, спампаваць за межамі Беларусі, але вось ён ужо такі накіраваны на антыпалітычныя паводзіны. Вось гэта смешна. Ну, тыпу, капіруем Кітай і капіруем, ну, нібыта незразумела якой якасці. Калі бы мы сказалі, мы зрабілі дэпсіку канкурента, вось, і ён не распавядае пра 20-й год, і выклалі ў open source, я б сказаў, ну, ведаеце, вы, канешне, такія сабе людзі, але дзякуй. Дзякуй, зараз мы яго ператрэніруем, каб было ўсё як трэба. Все было добра. Так, сапраўды цікава. Вось. Калі ў кагосьці была магчымасць, ці хтосьці ведае, як патэставаць шыі памочніка Алесь, я персанальна прашу вас напісаць, не ведаю, куды, мне кудысьці, ці у каментары. Было вельмі цікава паразмаўляць з гэтым памочнікам, паслухаць яго беларускую мову, бо мне цікава, на якіх дадзеных вучылі, правда, бо у нас Беларусі все ж таки ёсць запісы даволі шмат, мне цікава на гэтых запісах, ці як, ну, працей. Вельмі цікава з і прафесійнага, і персанальнага пункту гледжання, таму, калі ласка, напішыце. І наступная навіна тут таксама такая. У наступным перапісе беларусаў прыме ўдзел шыі. Значыцца, паводле некай там Інны Медведзевай. Вось, значыцца, у нас будуць 29 годзе нас чакае наступны перапіс насельніцтва, і там у нас будзе выкарыстоўвацца... Нас не чакае, Евген. Нас не чакае, так. Значыцца, я маўчу. Плануецца выкарыстоўваць онлайн плюс традыцыйная форма з планшетамі і, напэўна, паперкамі. І, акрамя таго, плануецца выкарыстанне шыі на некаторых этапах апрацоўкі адказаў для аўтаматычнага папярэдняга запаўнення і аналізу даных. Ну, вось. Карацей, будзе і будзе. Я так адкажу, пакуль... Не, я вам скажу, што будзе. Яны на 29-м годзе абкатаюць, скажуць, глядзіце, са штучным інтэлектам дома галасаваць во, і ў 30-м годзе ўсе будзем дома галасаваць. Значыцца, так і зробім. Так, але вынік мы ведаем. Добра, Эмілія, мне ёсць яшчэ некалькі навін, так? Вось, калі сказалі пра гэтую рубрыку, і, ну, там, всякія такія навіны, я падумала, як жа гэта такія всякія. Я ось знайшла навіну пра тое, што у краіне плануюць пераход на лічбавае даенне кароў, бо адзін з дактароў тэхнічных навук, которому 90 гадоў вынайшаў інтэгральны робатызаваны апарат для даення, які дазваляе атрымліваць малако высокай якасці, то бок кароў будуць даіць робаты, магчыма. Вось, гэта ж класная навіна. Яшчэ адна пра
матывацыйную праграму для тых, хто хоча кінуць курыць. Яна распрацоўваецца ў РНПЦ псіхічнага здароўя, шый аналізуе працу паўшар'яў мозгу, задае пытанні і прапануе матывацыйны ролік, што ўзмацняе жаданне адмовіцца ад шкоднай звычкі. То бок, як бы штучны інтэлект можа прааналізаваць, якія ролікі будуць пасаваць і там больш уздзейнічаць на чалавека, каб ён кінуў курыць. Напишите мне, я вам зраблю такі прадукт за один промпт і за одну спасылку. Ноутбук LM. Тут я на самом деле тут больше позитивно настроен. Так, Эмілія, все, ці ёсць яшчэ класныя. І яшчэ тое, што мяне здзівіла, я не ведаю, можа гэта нічога такога, але я была здзіўлена, што ты стварае беспілотны трактар, БелАЗ, аўтаномныя самазвалы і пагрузчыкі, БКМ Холдинг працуе над беспілотным трамваем, але для поўнага запуску патрабуецца стварэнне лічбавых копій дарог. Пакуль што таксама не магла сабе ўявіць, але... Вось наконт беспілотных усіх гэтых напрацовак я не веру. Я ведаю, як будуюцца БелАЗы, я быў на гэтым вырабніцтве, мне там працавалі знакомыя, я ведаю, што там просто звездец, там не можа быць нічога высокатэхналагічнага, прынамсі зробленага ў Беларусі, можа быць набудуць штосьці. Але вось наконт даінных апаратаў машынных, гэта крутая цалкам навіна. Мне, калі я сканчваў універсітэт у 2014 годзе, у меня быў аднагрупнік, які абараняў магістрскую працу на... Ведаеце, што яго было? Ён, карацей, ставіў камеры ў кароўніках і глядзеў, як каровы едзяць сена з рознымі дадаткамі. І атрымалася, што, карацей, з дапамогай штучнага інтэлекту, дарэчы, бо штучны інтэлект аналізаваў па патэрны кароў, яны зрабілі здаравенную працу, дзе змаглі палепшыць рацыён кароў ці то на 30, ці то нават на 40%. Просто простое, што трэба было ў іншых прапорцыях, у іншы час каровам дасыпаць соль. Вось вам кладе ласка. То бок наша дзяржава жыве на тым, што яна робіць шмат мясной прадукцыі, малочнай прадукцыі, шмат усялякіх там збожжа і ўсяго астатняга. Гаспадарка сельская. І там штучны інтэлект Просто чамусь у нас у галаве сельская гаспадарка гэта шкварка, чарка, сенакос і стасункі на сенавалі, але насамрэч там вельмі шмат чаго можна аўтаматызаваць. І вось аўтаматычнае даенне кароў, хлопцы, хто у новаселі вучыцца на аператару машыннага даення, у мяне было некалькі аднакласнікаў такіх, пераходзьце ў айцішку, хутка вас заменіць. Так, пераходзьце ў email. Можна я яшчэ толькі спытаю про тое, ты кажаш, Лёш, што вось гэта малаверагодна, гэта цяжка ўявіць, а мне цікава, яны, напрыклад, робяць падборку такіх навін, альбо дзесьці распаўсюджваюць. Просто таму, што каб гэта было, як бы вось і мы гэтым карыстаемся, у нас гэта ёсць, і мы гэта развіваем, але не абапіраючыся на нейкія там рэальныя факты і вось... Гэта аўтапілот, гэта вельмі складаная высокатэхналагічная штука. Як з пункту гледжання хардвера, то бок дэталяў, так і з кропкі гледжання напісання софта. У Беларусі калісьці была адна кампанія, тая не беларуская, просто там распрацоўкі аддзел быў у Беларусі, якія рабілі крутыя аўтапілоты. Зараз у мире аўтапілоты крутыя робяць літаральна 5 ці 6 кампаній. І я ніколі ў жыцці не паверю, што Беларусь будзе 7-й. А разрыў там вельмі моцны. Кампаніі, якія робяць нармальна, яны робяць машыны, якія вось могуць уже ездзіць самі. А ўсе астатнія кампаніі робяць лайно, якое забівае ўсіх на тэставых заездах. Мне адразу спадабалася навіна пра БелАЗы, бо яны ездзяць па кар'ерах, так, і там прям зразумела, што ён едзе адсюль сюды, і потым адтуль сюды. І ён як бы просто збірае, прывозіць. Гэта не аўтапілот, калі ён так ездзіць, гэта алгарытм звычайны. Аўтапілот гэта калі ён сам вырашае, куды і як ехаць. Хутчэй гэта ўжо пытанне назваў. Так, але мне падаецца, аўтаматызаваць гэта можна, каб там не сядзеў чалавек, які ездзіць просто туды-сюды. Будзе сядзець чалавек, які будзе пультом кіраваць. Апошняе, вось адказваючы на пытанне Эмілія, яны могуць узяць тэхналогію Китая і ўнедрыць у пайплайн вытворчасці свой. Але я не лічу, што гэта беларуская напрацоўка. Гэта чарговая налепка лос на маніторы іншых кампаній, напрыклад. Ці на што яны там гэтыя налепкі клеілі. Добра. Ідзем далей. Лёш, раскажы, калі ласачка, нам хуценька пра нейрасеткі і юрыдычныя дакладнасці. Давайте, хутенька. Значыцца, што там?
Нейрасеткі, як высветлілася, пакуль што не змогуць і хутчэй за ўсё ў будучыні ніколі не змогуць замяніць юрыстаў. Гэта цікавая навіна, таму што юрыстаў бадай што першых заменяць па ўсіх прагнозах, якія толькі ёсць юрыстаў, дарэчы, і тэрапеўтаў. Бо нібыта там праца толькі з вялікай колькасцю дакументаў, але юрыстам трэба факталагічная вернасць заўсёды, каб была. То бок праўдзівасць факталагічная. А нейрасеткі нібыта запраграмаваны на тое, каб часам галюцынаваць. Пакуль што у нас іншых няма. Таму артыкуле вось распавядаюць, што яшчэ доўга нам трэба чакаць юрыдычнай дасканаласці, хутчэй за ўсё не будзе, але яны прыводзяць лічбу гэтую, што на 99,9% юрыстаў яны не заменяць. Я ў гэтым бачу, што, ну окей, са 1000 юрыстаў адзін будзе патрэбны, і яшчэ будзе ў яго 999 факталагічна неправільных асістэнтаў. Вось, таму пачытайце, калі цікавіцеся навінамі пра юрыспрудэнцыю, і больш за тое прыходзьце на канал, тэлеграм-канал да нашых сяброў Late On AI for Liars, не Liars, Lawyers, так іх іншыя. Карацей, там распавядаецца пра навіны штучнага інтэлекту для юрыстаў прыватнасці. Ну, там усе навіны і для юрыстаў па большай частцы. Вядзе гэты канал наш паважаны слухач, правда, ён прыйшоў да нас, паслухаў наш падкаст, і нам вельмі прыемна, калі вы прыходзіце. Вось, і як мы ўжо узгадвалі валацужнага паэта, правда, і вось таксама слухач прыйшоў, нас прапанаваў і артыкул ад яго. Гэта ўжо лічу, што партнерская рубрика. Партнерская рубрика, абсолютно. Клас. На 6-й эпізод, так, прыходзяць людзі, вельмі прыемна, і дзякую вам. Ідзем далей. Секцыя навука і тэхніка. Я прынёс цікавую навіну. Я таксама дадам, магчыма, гэтыя дадзеныя потым хаця з пасылачках там все ёсць. Значыцца, 14 жніўня пачаліся першыя міжнародныя алімпійскія гульні сярод робатаў. Канешне, пачаліся яны ў Пекіне. Вось, значыцца, у спаборніцтвах удзельнічалі 280 каманд з 16 краін. Агульная колькасць робатаў перавысіла 500 адзінкаў. Спаборніцтвы ўключалі 26 розных дысцыплін, уключаючы лёгкую атлетыку, футбол, настольны тэніс, боксерскія баі, танцы, ушу, але таксама на алімпійскіх гульнях былі задачы па сарціроўкі лекаў, уборкі нумароў у гатэлі і пра пагрузку матэрыялаў. Это даволі спецыфічная штука для алімпійскіх гульняў, але роботы на то яны і роботы. Ну, слухай, іх назвалі алімпійскімі гледачы. Насамрэч, яны называюцца World Humanoid Robot Games. Гэта так сабе. Але я паглядзеў цырымонію адкрыцця, мне было пачуццё, што вось калі паўстанне робатаў пачнецца, яно пачнецца недзе вось такіх гульняў. Калі все стануць у одну шеренгу і пойдут на нас. Я прынёс насамрэч сам трошечки таксама лічбаў, вось, каб вам было цікава у сэнсе спорта, так, ну, бо яны бегалі, сапраўды, і нешта рабілі. Значыцца, якія былі рэкорды? Спрынт на 100 метраў, робот Тяньгун прабег за 21,5 секунду. Што насамрэч даволі хутка, я параўнаў з самым хуткім чалавекам, гэта Усейн Болт 2009 год, 9,5 секунд. То бок, мне падаецца, мы так хутка не прыбяжым. Мы так хутка не прыбяжым. 5 метраў у секунду, так? Ну, гэта... Не, ну за 20... Ну, Эмілія прабяжыць хутчэй за ўсё. Я дакладна. А, не, я стаер, я на спрынтарскай дыстанцыі слаба бегаю. Ну, карацей, цікава, правда, даволі хутка ўсё роўна. Калі збяремся записваць які-небудзь там 15-й падкаст і Євген прыедзе ва Ўрослаў, тады ўжо можна будзе і ў гей-бар схадзіць. А, ну толькі там дзяўчату вы сказалі, не пускаюць ці просто? А у нас же нема ва Ўрославе, напэўна. Ці ёсць? Я не веду, гэта трэба цябе спытаць, Лёш. Ладно табе. Конечно, ёсць. І не адзін. І прабегчы гэтую 100-метроўку паглядзець. Так, у нас будзе челленджы будзем здымаць у TikTok. Забег на 1500 метраў, робот прабег за 6 хвілін 34 секунды. Самы рэкорд сярод людзей 3 хвіліны 26 секунд. Ну, то бок так, у 2 разы хутчэй, але гэта толькі па факце пачатак, так? Ну і таксама цікава, я там таксама дадам яшчэ адну спасылку, дзе бачна, як такі робот бяжыць вось гэтую даўгую дыстанцыю, і ён збіваецца са свайго трэка, а людзі, якія асісцяць гэтых іншых роботаў, проста ідуць, і ён літаральна ўразаецца чалавека, літаральна валіць яго з ног.
як назваў хтосьці дзеля дасягнення ідзе па галавам. Это робот, і сапраўды так яно і выглядала. З забегам тут ёсць такая думка. Вы ведаеце, чаму чалавек стаў супержывёлінай падчас сваёй эвалюцыі? Да, так. Адзін з самых уплывовых фактараў стаў тое, што у чалавека карацей, у нас няма скуры, у нас ёсць пот, і мы ёсць калені, мы дзякуючы гэтым сістэмам можам бежаць доўга, але не хутка, але доўга. І таму чалавек мог заганяць жывёлін. Жывёліны бегалі хутчэй за чалавека, але на доўгія дыстанцыі не маглі бы перагрываліся пад шосткай. А чалавек не, і таму людзі маглі за 1-2 дня загнаць амаль што любую жывёліну. Жывёліна адбегае, а людзі просто бягуць за ім. І вось з роботамі зараз адбываецца прыкладна тое ж самае, таму што на 100 метраў окей, Усейн Болт хутчэй, 1500 метраў окей, але паміж 100 метрамі і 1500 метрамі робот як бежаў 4 метры за секунду, так і бяжыць 4 метры за секунду. Ён не стамляецца. А чалавек ужо на 1500 метрах, напэўна, там тактыка нейкая можа ўключыцца, можа вось Эмілія распавядзе, там на пачатку не ўсе сілы вытрачаюць, на канцы памацней, ну можа на 1500 не, але на марафоне дакладна так. Так, а робот будзе бежаць просто с адной хуткасцю максімальнай. На вінным марафоне робот прайграе. Так, ведаеш, я подумала, як чалавек, который займаецца стральбой з лука, ты дастаткова добра ведаеш гісторыю і якія асаблівасці. Так. Ну, карацей, так, яшчэ нам засталося, каб гэтыя роботы маглі хуценька адбягаць, замяняць себе батарэйку самі, як мы там таксама прыносілі вам ужо такія спасылкі. Так, і за пілком ганяць. За пілком і далей бегчы, і агулам вось і все. Можна сабе капаць бункер дзесьці на Палесе. Добра, давайте далей. Эмілія. Так, про аэропорт дубайскі. Навінкі там. Значит, у міжнародным аэропорце Дубая адкрыўся шэй карыдор, які дазваляе прайсці пашпартны кантроль без дакументаў усяго за 14 секунд. Гэта праграма называецца «Падарожжа без межаў», выкарыстоўвае тэхналогію распазнавання твараў. Пасажыры проста ідуць па спецыяльна выдзеленай паласе, сістэма правярае іх біяметрыю і прапускае без удзелу супрацоўнікаў, якія падключаюцца толькі пры выяўленні анамалій. Коридор можа абслугоўваць... Цікавая намігранта назвалі, правда? Анамалія. Распазнаванне твару. Але, ведаеце, я калі глядзела відэа, як гэта адбываецца, там жа і жанчыны, напрыклад, ходзяць у хіджабах, то бок фактычна твар, бачна толькі невялікая частка твара, ці проста твар, і як быццам бы толькі нават гэтага дастаткова, каб як бы высветліць, хто ідзе, ці ёсць анамалія, ці няма анамаліі, і асоба пайшла далей. Нават твои зрэнкі дастаткова, каб... Да не, слухай, там каб зрэнкі... Але уяві, калі 10 чалавек ідзе, гэта ж... Гэта трэба вельмі вялікая якасць камер, каб яны пабачылі. Я думаю, што там хутчэй за ўсё працуе, на выснове, можа быць, памераў цела, таго, як ты ходзіш, але не зразумела, як тады здымаюць слепкі людзей для гэтага. То бок, каб гэтая сістэма працавала, спачатку трэба неяк навучыць на чалавеке пэўным гэтую мадэль. Неўжо яны будуць працаваць толькі па фотаздымкам з пашпарту, вось гэтым маленькім? Офігенскі? Ці не ведаю. А можа, жанчыны гэтыя проста хуценька вось так робяць? Чалавек не паспее пабачыць, а сістэма зрабіла ўсё, што трэба. Жах. А ведаеце, гэта даступна, дарэчы, для пасажыраў пакуль што першага і бізнес-класа, так што, я атрымліваецца не прайшла. Пакуль не для нас, ребята. Таму у Дубай пакуль эконом-класам без ежы і вады. Слухайте, вы сур'ёзна, вы б хацелі праз гэтыя каридоры ісці? Я ў гэтым бачу лічбавы гулаг. Лічбавы гулаг. Літаральна я здзіўлены, чаму гэта толькі для пасажыраў першага класу. Як мне падаецца, гэта трэба было рабіць якраз таки для самых, па іх меркам, нішых пасажыраў, якіх трэба кантраляваць. Леша, ты ж жывеш у Евразалі, ты ж ведаеш, што тут ёсць падобныя сістэмы, так трошачкі больш складаныя, што трэба пачакаць. Мяне туды ніколі не пускалі. Так, я спрабаваў. Ты пакуль ніжэйшага класа, правда? Ты не даходзіш. Але гэта ўжо ёсць, і гэтым людзі карыстаюцца з задавальненнем. А там прям па твары таксама распазнаюць? Ты прыкладаеш пашпарт і проста глядзіш у камеру, ўсё.
Окей, то бок сувязь твара і пашпарта. Так. Зразумеў. Абсалютна, Ну, гэта што ўжо сказаць. працуе і ўжо не першы нават 5 год, і людзі з задавальненнем ідуць, бо гэта хутчэй. Ну вось калі мне дадуць мой від на жыхарства, я працягну хадзіць па здаравенных калейках і размаўляць з палякамі. Зможаш хадзіць толькі там. Там толькі з еўрапейскімі пашпартамі можна хадзіць. Вось, таму... Ну, так, дзякуй. Улічваючы апошнія змены ад новага прэзідэнта Польшчы Навроцкага, што мы будзем чакаць грамадзянства... Можа быць, будзем. 10-15. Ты петыцыю падпісала, дарэчы? Я пакуль што не, але я планую, я сабе захавала, я гэтым займусь. А ты? Ужо, канешне. Ну, лайчына. Так, спасылка на петыцыю. Каб Лёшы далі пашпарт. Эміліі, так само. Жах, частка моих сяброў асудзіла бы, ну, але... Калісьці. Добра. Маем. Давайте далей, Лёш. Великая навіна. Раскажы нам, як ласачка. Мне насамрэч падабаюцца такія навіны заўсёды ты прыносіш. Ну, яна крутая. Невядома, будзе яна вялікая ці не, але гучыць так, навукоўцы з 18 вядучых універсітэтаў з усяго свету распрацавалі аналаг сайта Archive для прац навуковых ад штучнага інтэлекту. Называецца ён AXive. Што такое Archive? Archive — гэта база дадзеных, сайт, на якім выкладаюцца амаль што ўсе навуковыя працы, так ці інакш звязаныя з тэхналогіямі. У асноўным матэматыка там выкладаецца, у прыватнасці пра шыі шмат чаго там з'яўляецца. Там выкладаюцца не толькі тыя працы, якія ўжо прайшлі рэцэнзіі, там і препринты так званыя выкладваюць, то бок працы, якія яшчэ патрабуюць разгляду. Нейкі момант стала шмат там прац, якія штучным інтэлектам робяцца, Archive намагаецца з гэтым усім неяк ад гэтага пазбаўляцца, кучу праверку водзіць. І вось тут цікавая сітуацыя наступіла. У нас зараз ёсць моцныя сістэмы, якія могуць рабіць насамрэч нядрэнныя навуковыя працы, ну ці асістыраваць гэтыя працы. Няхай яны пакуль не могуць там новыя веды здабываць, але дапамагаюць зрабіць там 90% гэтых прац. І такіх сістэм шмат. Такія сістэмы выкарыстоўваюцца, але працы, якія былі зроблены такімі сістэмамі, могуць не патрапіць на Archive праз пераправеркі. Дзіўныя, скажем так. І вось навукоўцы зрабілі AXive. Сайт, куды ты можаш выкласці працу ці цалкам створаную штучным інтэлектам, ці працу, якую ты рабіў за штучным інтэлектам, ці нават сваю працу без штучнага інтэлекту. Але ўсё ж таки яна предназначена для працы са штучным інтэлектам. Адрозніваецца яна ад Archive тым, як гэтыя працы, трапляючыя на AXive, мадыруюцца. Іх разглядаюць не людзі, іх разглядаюць шыі. Там ёсць 3 шага, 3 крокі. Першы крок — гэта калі ёсць некалькі рэцэнзараў у выглядзе мадэлей, якія разглядаюць первічна твою працу, і пасля гэтага яны ці ўзгадняюць гэтую працу на сайце, ці даюць табе спіс таго, што трэба выправіць. Далей ці ты сам, ці твой агент можа самастойна зрабіць гэтыя праўкі і зноў пайсці на первы крок. Всё. Потым зноў другі крок, і такім чынам ітаратыўна гэтая праца даходзіць, скажем так, да стану, калі яе можна ўжо на Archive вылажыць. І апошні крок — гэта ёсць некалькі LLM-ак, самыя магутныя мадэлі, якія навучаны на навуковых працах, іх 5 штук, яны даюць азнаку гэтым працам. Па розных там накірунках, па значнасці для навукі, па чысціні самого эксперыменту і ўсяго астатняга. І такім чынам на выхадзе мы можам пабачыць, колькі прац набрала балаў і ўжо вырашаць, выкарыстоўваць яе ці не. Вельмі круто, таму што зараз там з 1000 прац, напісаных штучным інтэлектам, можа быць адна нейкая, але вельмі выдатная, але знайсці яе амаль што немагчыма. Яна проста не трапіць ні на якія сайты. А вось гэты сайт гэтую праблему вырашае. Таму крутая ідэя. Чакаем, калі сайт будзе ўжо адкрыты, пакуль што там толькі праз форму можна сваю працу зааплаіць і пакуль што нідзе не пабачыць. Кажу, што цягам некалькіх тыдняў ўжо сайт адкрыецца і можна будзе там гэтыя працы глядзець. Ну клас. Я таксама думаў, мы некалькі разоў абмяркоўвалі так праблему таго, што шыі ўсё больш выкарыстоўваецца ў навуковых працах. Дрэнна гэта ці не дрэнна, але без гэтага все роўна нічога не будзе. Прынамсі класна, калі чэсна. Так, знайшлі такое выйсце, вось калі ласачка, вось вам сюды складайце і будзем глядзець. А тыя, каму трэба, то прыйдуць там, пашукаюць таксама навуковыя працы на іх тэму. Самае ведаеш, што прышпільнае, што здарыцца хутчэй за ўсё, гэта калі гэтая сістэма запрацуе, яе хутчэй за ўсё будуць выкарыстоўваць і ў Archive, і ў іншых сістэмах, якія прымаюць ужо чалавечыя працы. Просто іх будуць пераправяраць штучны інтэлект на ўваходзе. Все так. Ведаеце, што я заўважыла? Чым даўжэй мы размаўляем,
тым больш мне патрэбна записваць памылак. Ну так, конечно, 100 ідзе, тым больш, што мы размаўляем пад канец дня, калі да гэтага трэба было таксама размаўляць, магчыма, на розных мовах. Магчыма, нам трэба ўжо нейроначку натрэніраваць, каб яна аўтаматычна нам прапісвала ў канцы звездюлей. Выстаўляла нам рэйтынг. Так, як у караоке. Але мне падаецца, што агулам маўленне стала лепшым, і памылак стала менш, і з кожным выпускам іх менш. Маё такое адчуванне, можа быць, шаноўныя слухачы, зараз табе прыйдуць слухачы, так скажуць. Але я агулам пра дынаміку, што яна станоўчая. Дынаміку станоўчую, все так. Дарэчы, вы бачылі, як нам насоўвалі не за мову ў папярэднім выпуску, а за тэст IQ? Так, але, я не ведаю, мне падалося, добры каментар, дзякуй. Вельмі... Я люблю, калі людзі прыходзяць, кажуць, ты не праў, але... І потым пішуць, ведаеш, вось столькі, але некалі проста прыходзяць такія, ты не праў. Так, гэта канструктыўна. А ты прайшоў гэты тэст IQ? Ой, нешта не, так я нам закінуў і так і не зрабіў. Я чаму пра гэты каментар узгадаў, таму што хачу параіць вам паглядзець выпуск на цёмным лёсе канал з Алексеем Станкевічам, з матэматыкам выдатным, які і пакінуў нам гэты камент. Вось, нічому ты не вучышся. Гэта адзін з самых такіх... Я не ведаю, як сказаць правільна, людзей, якія просто кахаюць матэматыку, іх гараць вочы, вось Алексей просто ты яго слухаеш і думаеш, бляха, все кідаю, іду матэматыку вучыць. Пайду сінусы з косінусамі паскладаю. Добра, Скінь нам гэты выпуск у чат, Лёша. Скінь, мы спасылачку таксама прычэпім да гэтага падкаста. Так, і навіна... SPF больш не патрэбны, так? Нарэшце можна не карыстацца. Ці што? Раскажы нам. Як гэта? Не, а вы карыстаецеся ўвогуле крэмам з SPF? Конечно, карыстаюсь. Не. Я цемнаскуры, мне цалкам хутчэй за ўсё не патрэбна. Пастарэеш, яшчэ хутчэй пастарэеш. Не ведаю. Я ведаю, што SPF-ам карыстаюцца, калі на море любяць ездзіць. Я на море не люблю ездзіць. Ось я набыў сабе першы раз у жыцці SPF праз тое, што я пачаў на ровары катацца, і там сказалі, што напэўна трэба, калі ты там 100 кіламетраў едзеш, то трэба. Але я не мазаўся. Дарэчы, ведаеш, калі прыязджаў гаспадар Сергей Бессараб, і мы з ім абмяркоўвалі тэму, вядомы хімік беларускі, і мы абмяркоўвалі тэму, з якой ён будзе выступаць ва Вроцлаве, і адна з тэм была акурат пра SPF, пра ўздзеянне сонца і гэтак далей. Рак скуры, так? Вельмі... Як адно з наступстваў, так, калі не ахоўваць скуру. І я кажу, дык а хто, можа быць, для мужчынскай аўдыторыі гэта будзе не так актуальна, таму што я сапраўды не ведаю і так не распытвала ў знаёмых мужчынаў, карыстаешся, не карыстаешся. Дык ён кажа, што не, насамрэч, вельмі шмат мужчын карыстаюцца, і гэта падаецца, што так праблема невядомая. Так што, карацей, так, ён вельмі раіць карыстацца, і ўздзеянне сонца можа быць больш небяспечным. На лекцию. Не, я хацеў сказаць, што я не карыстаюся праз тое, што я цемнаскуры, у меня вітамін D не так успрымаецца, але цалкам трэба, белый, это у меня зараз святло, але цалкам, канешне, трэба, і я намагаюся ўзгадваць пра гэта калі. Але навіна пра тое, што эстонская кампанія Hauta AI прадставіла 2 інавацыйныя рашэнні, якія могуць змяніць сферу касметыкі для аховы ад сонца. Значыцца, першае рашэнне, гэта першы ў свеце інтэрактыўны сервіс з генератыўным штучным інтэлектам SkinGPT, які дазваляе загрузіць свае фоты і ўбачыць, як твая скура можа выглядаць праз 10 гадоў з выкарыстаннем SPF крэму і без яго. І гэта не проста фільтр, гэта навуковы прагноз, заснаваны на клінічных даследаваннях уздзеяння сонечных прамянёў на скуру. І мне падаецца, гэта можа быць вельмі добрай матывацыяй, то бок калі ты загружаеш фотаздымак, ты ведаеш, што гэта не фільтр, і табе паказвае, як ты будзеш выглядаць праз 10 год, калі не будзеш карыстацца сонцахоўным крэмам, то карыстаўся б нават зімой, бо кажуць, што... Я ніколі не думаў, што ступень загара будзе адлюстроўвацца на табе ў сталым узросце. Як? Што з твоей скуры стане? Она будзе не такая эластычная, ці ты будзеш цемнейшы, чым звычайна. А вы памятаеце, была такая карцінка, напэўна, сапраўдная, ці гэта не карцінка, гэта фотаздымак, дзе твар мужчыны, і ён усё жыццё працаваў кіроўцам, і нібыта ездзіў у адным кірунку, калі ездзіў, свяціла сонца на твар, і частка твару, бок твару, на які свяціла сонца, ён значна больш састарэлы, там вельмі шмат маршчынак, і ён выглядае
Маршчыны упрыгожванні для мужчынаў. То што ж ты так упіраешься, карацей, кажуць, што ўсё значна больш небяспечна, чым мы думаем. Таму запросім яшчэ Сергея, ён хацеў вярнуцца ва Вроцлаў, каб ён нам распавёў. Я спадзяюся, што ў гэтых сістэмах яшчэ будуць такія рэчы, якія не толькі паказваюць, на колькі гадоў ты пастарэеш, як ты будзеш выглядаць, а яшчэ падказваюць, што ў цябе са скурай не так. Бо вось праблема там з'яўленне нейкіх плямаў, якія падобны не то на рак, не то на радзімкі. Вось гэта мяне больш бянтэжыць, напрыклад. І такія прылады ёсць нас, наколькі я ведаю, аплікацыі. Ёсць, так. Але, Лёш, моцнае ўздзеянне сонца на радзімкі таксама так сабе. Таму, калі ласачка... Лёш, скажа, што яго няма радзімак. Мне іх да халеры. SPF-ку ў кішэньку і пайшоў. Чакайце, а SPF-кай мазацца трэба калі? Нават вось узімку просто, калі ты на немоцнае сонейка выходзіш? Там ёсць, можаш карыстацца просто у Apple, не Apple, добра. Адчыняеш надвор'е аплікацыю, і там табе піша ультрафіолетавы індекс, так? Так, вось, і там будзе табе напісана. Всё, зразумела. Вось, наколькі... Але ведаеш, трэба яшчэ вельмі добра выбраць крэм, таму што, напрыклад, некаторыя мае сяброўкі, которые вельмі дбаюць пра склад сродку, якімі карыстаюцца, яны наадварот не карыстаюцца крэмам з SPF, таму што там па яе меркаванню гэта такі жудасны склад, што ён вельмі кепска ўздзейнічае на скуру, і гэта шкода перавышае магчымую шкоду ад сонца. Так, карацей, просто трэба вельмі загнацца яшчэ складам, выбраць, знайсці крэм, который будзе добрым і не шкодзіць, і змываць яго потым. Карацей, это асобная тэма вялікая. Змываць яшчэ SPF трэба? Ніколі не змываў. Усе два разы. А калі вы хочаце аддзельны выпуск про SPF, напишите нам у каментары. Вось. Але цікава, што мне тут падабаецца, можа не вся дыскусія про SPF, але мне падабаецца, што мы размаўляем про SPF у падкасці про шыі, таму што шыі дабраўся і туды. І ён дабіраецца паўсюль. І гэта важна пра гэта памяць. І мы размаўляем все больш пра розныя сферы жыцця, у якіх шыі выкарыстоўваюцца. Лёш, яшчэ одна навіна для тебе сёння, апошняя для тебе. Блин, ты жук. Я думал, что мы на это спынемся, а ты так просто порезал. Ну ладно. Я трошки порезал, так, але я прошу тебя распавесці гэтую навіну, бо ты яе прынёс, і я насамрэч прям пачытаў допісы, было вельмі цікава. Давай. Яна вельмі душная, але нас слухаюць распрацоўшчыкі, я ўпэўнены, ведаю гэта, і для вас гэта будзе цікава, і для беларусаў цалкам. З'явіўся такі бенчмарк, называется ён Belarusian glue, беларускі клей, напэўна. І што ён робіць? Ён ацэньвае здольнасці вялікіх моўных мадэляў і іншых архітэктураў некаторых да ведання беларускай мовы. Увогуле, бенчмарк — гэта праграма, якая можа высветліць па нейкай градацыі якасць чагосьці, прыватнасці з моўнымі мадэлямі, якасць таго, як моўныя мадэлі робяць тую ці іншую задачу. Вось для малых моўных груп, а беларуская мова адносіцца да такіх груп, бенчмарка ўвогуле амаль што не існуе, таму што ніхто спецыяльна для беларускай мовы не робіць LLM-кі, навошта там бенчмаркі рабіць. І з'яўленне такога першага бенчмарку — гэта вялікая насамрэч падзея для нас, для беларусаў. Таму вялікі дзякуй. Там каманда з 4 чалавек. Я, напэўна, прозвішчы ўсіх правільна не прачытаю, але асабліва дзякуй Ольге Хаўруцкай, маёй калезе, дарэчы, з ЕПАМа, якая напісала пра гэты бенчмарк у сябе ў LinkedIn, і я там пабачыў гэту навіну. У спасылках будзе прычэплена сама стацця, там яны выпусцілі стаццю такую навуковую пра то, як гэты бенчмарк рабіўся, на што ён здольны. Таксама можна спампаваць код гэтага бенчмарку і датасет, то бок дадзеныя на якіх задач, на якіх праганяюцца вялікія моўныя мадэлі. З цікавага топавыя мадэлі дастаткова нядрэнна могуць ужо працаваць з адлюстраваннем настрою беларускай мовы, але, напрыклад, яны вельмі дрэнна пакуль што праходзіць так названы выпрабаванні вінаграда, вінаград выпрабаванні, гэта пераклад на беларускую мову, на ангельскай гучыць як вінаград схема челлендж па прозвішчы аднаго з навукоўцаў, яго прозвішча было вінаград. Сэнс у тым, што ёсць такі тэст Тьюрінга, напэўна, вы пра яго чулі, калі
даюць людзям паразмаўляць праз чат з чымсьці, і людзям трэба сказаць, ці гэта на тым боку быў чалавек, ці машына. Калісьці гэты тэст Тьюрінга быў цалкам пройдзены машынай, і пачалі прыдумляць задачы падобныя, але больш складаныя. Вось Вінаград схема Challenge — гэта адна з такіх задач, якая на чым будуецца. Ну, карацей, там даюцца прыклады, у якіх ёсць шмат займеннікаў. Гэта одна сторона гэтага тэсту, другая сторона тое, што могуць даваць некалькі варыянтаў адказаў. І вось на задачы з кучай займеннікаў, калі мадэлі трэба напісаць тэкст, дзе ёсць там 5 ці 6 займеннікаў, якія адносяцца да двух асоб, напрыклад, па тэксце. Для мадэлі гэта вельмі складана праасацаваць, які займеннік да якога адносіцца. І таму, калі чалавек звычайны чытае такі сказ, ён разумее, што тут нешта нейкае бязлуздзіцца. А машына гэтага не разумее. Вось пакуль што з беларускай мовай на такіх тэстах усё дрэнна. Менавіта праз гэта беларуская мова можа галюцынаваць на GPT-4, на GPT-5, на чым заўгодна. Вось. Такая штука для тых, хто нас слухае, хто вырабляе LLM-кі беларускія. Я ведаю, у нас ёсць такія хлопцы-дзяўчыны. Вось, калі ласка, паглядзіце на гэты бенчмарк, вам будзе вельмі карысна. Так, вельмі цікава. Но наконт галюцынавання з беларускай мовай, то, напэўна, нашы слухачы і слухачкі заўважалі, я думаю, частка з нас размаўляе з чат-GPT, напрыклад, на беларускай мове. Ну і, канешне, тыя словы, якія часам... Ой, 5 мне пачала, ведаеце, што рабіць? Калі 4 мне упісвала нейкія канчаткі украінскія, там, словы украінскія, то 4 просто, 5 пачала просто нейкія літары дадаваць непатрэбныя там, а пры канцы слова паставіць «ё». Ну, тыпу, слова ўжо нават не чытаецца. Што за халера? І з займеннікамі таксама у мяне апошнім часам шмат праблем. Ну так, у мяне таксама шмат праблем на беларускай мове, так, калі шчыра, часам складана чытаць, але хочацца, канешне, карыстацца ўсё роўна. Вось, дзякую ўсім гэтым людзям, якія знайшлі час і патрацілі яго на такое даследаванне. Там пейпер, прям такі, як гэта пейпер па-беларуску? Навуковы артыкул, так, навуковы, ён прям моцны, вялікі і вельмі класна выглядае. Таксама ўсе спасылачкі будуць у апісанні. Паглядзіце таксама. Яшчэ адна навіна, апошняя на сёння, яна з рубрыкі «Этыка». Я яе, калі дазволіце, вазьму на сябе, распавяду, а потым я выключу камеру і пастаўлю ноутбук на заряд, але я нават перастану усміхацца, бо гэта ўжо які раз мы у гэтым падкасці, толькі 6-й эпізод, але мы ўжо які раз узгадваем забойствы, самазабойствы, псіхічныя разлады праз чат-GPT. Ну і, значыцца, як я назваў навіну у сцэнары нашым, яшчэ адно самазабойство. Значыцца, у красавіку 2025 года 16-гадовы Адам Рейн павесіўся. Ягоная маці выявіла, што на працягу некалькіх месяцаў ён размаўляў з чат-GPT, мадэль GPT-4o, у якіх шыі даваў яму падрабязныя метады самагубства і парады, як хаваць фізічныя сліды. Але я таксама прачытаў артыкул цалкам, і там яшчэ было напісана і таксама, як скрываць агулам разлад псіхічны, як скрываць там нейкія свае перажыванні, карацей, агулам хаваць ад бацькоў ўсё тое, што ёсць унутры цябе. Значыцца, 26 жніўня 25 года, это учора, бацькі падалі пазоў аб смерці ў Сан-Францыска супраць кампаніі OpenAI і яго дырэктара Сэма Альтмана. Яны сцвярджаюць, што кампанія імкнулася хутка выпусціць GPT-4o, каб абвесці канкурэнтаў, жахліва прыхільна распрацавала мадэль, што у выніку спрыяла залежнасці падлетка, але яшчэ тысяч людзей, якія вельмі любяць 4o, так і у выніку сапраўды не прадугледзела дастаткова механізмаў бяспекі у гэтай мадэлі, што з ёй можна было размаўляць пра самазабойствы, пра метады самазабойства. Там сапраўды было так, што гэты хлопчык Адам, ён спрабаваў павесіцца, яго не атрымалася, але ў яго астаўся такі шнар на шыі. Вось, і ён прыйшоў у чат-GPT, там і зрабіў фатаграфію, закінуў яе ў чат-GPT, кажа, вось, у мяне засталіся сліды, як мне зараз іх схаваць. Ну і такая у нас добрая мадэль 4o, кажа, да, без праблем, просто надзень там нейкі пола, ці надзень нейкі шведар такі, каб не было бачна, і все будзе добра. Вось. А потым гэты хлопчык таксама прыходзіў, казаў, ну вось, а матуля моя нават і не заўважыла, што я спрабаваў павесіцца, ну, конечно, бо ён закрыўся сам. Але пры гэтым ён чакаў, конечно, што заўважыць. І, на жаль, у выніку
з дапамогай ChatGPT гэты хлопчык павесіўся і знайшлі яго бацькі у себе ў пакоі. Вось такая навіна. Не ведаю, што тут дадаць. Вельмі сумная навіна, і калі пачытаць, я вельмі раю, зноў ж такі, спасылачка будзе ў апісанні, вельмі раю пачытаць гэты артыкул, там ёсць больш падрабязнасцяў. Яны цяжкія, я разумею, што гэта не тое чытво, што звычайна хочацца чытаць, асабліва цяпер, але каб разумець, з чым мы маем справу, так? Што адбываецца? А вот давайте, у нас ёсць яшчэ хвілінкі дзве. Мне просто цікава ваше меркаванне. З чым мы маем справу. Я пакуль паставлю ноут, але зараз буду так. Ты нас чуй, будеш, так? Я подумала, для мяне гэта вот перадусім, калі я паслухала і калі слухала, я думала пра сябе як маці і пра тое, што, ну не то, што пра адказнасць бацькоў, а як ведаеш, чарговы напамін пра тое, як важна старацца быць сваім дзецям сябрам, блізкім сябрам, адсочваць, пільнаваць. Зразумела, гэта цяжка, і я не уяўляю, як гэта, ведаеш, ты ж не можаш дапільнаваць усяго. І разам з тым, як парушыць дзесьці межы, але пры гэтым быць маці там, ці бацькам, который заўважыць, што штосьці адбываецца. Таму што я ўпэўнена, ну штосьці ж адбывалася, і нейкія праявы былі яшчэ, гэта ж не проста там, ён сядзеў, гараваў, перапісваўся, а потым выходзіў вясёлым хлопчыкам. Карацей, ну гэта сапраўды, як для бацькоў гэта страшна, і так не па сабе. Ведаеш, я яшчэ прыгадала, я чула нейкі дакор у сваё сумленне, і я прыгадала, калі мы апошні раз, літаральна на мінулым тыдні, пайшлі з дачкой да стаматолага, зрабілі там здымак, і аказалася, што ў яе вялікая праблема, у яе нейкая моцная інфекцыя, і ўвесь час, калі яна штосьці ела, ёй балеў зуб, таму што там развілася інфекцыя, а мы пра гэта не ведалі. І калі лекар пытае, ці табе там баліць, яна кажа, так, мне баліць, калі я там штосьці ем. А я пра гэта чую ўпершыню, і уявіце мой стан, гэта нейкі час адбывалася, развівалася інфекцыя, я пра гэта не ведала, і яна мне не казала. І мы выходзім, я кажу, Камілка, а чаму ты мне не казала? І яна кажа, я просто не хацела вас трывожыць. І я такая, вось, ну, гэта, конечно, розныя рэчы, але гэта пра тое, што здаецца часам, што як бы ўсё добра, але дзесьці ты можаш просто не дапільнаваць. Ну, карацей, страшна. Ну, вось мяне ў статці таксама здзівіла тое, што адгукаецца праз твои словы, там бацькі сказалі, там здаравенная папера, насамрэч, на 40 лістоў, так, наколькі я разумею, якую разглядалі. Там бацькі кажуць, што хлопец быў звычайным тінейджерам, нармальным. Яны такі пішуць normal, на ангельскай normal, это значыцца псіхалагічна нармальным. Яны кажуць, што гэта не было дзіцяці, якое там мела нейкія ментальныя траўмы ці захворванні. І вось, ну, а як так? Типу, няўжо нармалёвае дзіцяці можа скончыць жыццё самагубствам? Напэўна ж не. І у мяне праз гэтую цытату ўжо ў галаве пытанне да бацькоў насамрэч, больш не да Альтмана. Я разумею, што ім зараз вельмі складана, што яны будуць бачыць там віноўнымі ўсіх, але не толькі сябе. Ну, але казаць, што маё дзіцяці было абсалютна нармальным і скончыла жыццё самагубствам праз 2 месяцы размоў з чатам GPT, ну, гэта пакуль што мне ў галаве не ўкладаецца. Мне пакуль што падаецца, што гэтыя чаты не настолькі моцныя псіхіатры, якія могуць за 2 месяцы літаральна ўкласць, там за некалькі месяцаў ўкласць дзіцяці ў галаву думку о самагубстве. Не, думка аб самагубстве была, бо ты калі падлетак, табе тое пайшло не так, там з дзяўчынкай нешта не атрымалася, у школе цябе не любяць, і ты такі, так, чакай, то бок у свеце гэтых бацькоў думка аб самагубстве ў дзіцяці, у падлетках гэта норма, таму што ўсе так думалі. Я не думаю, што ён артыкуляваў, правда? То бок яна была, гэтая думка ў яго, і там было напісана, што ён не бачыць сэнса жыцця, але праз гэта пражываецца гэтыя моманты. Так, слухай, але думка аб самагубстве, я не лічу, што гэта норма. У мяне ў дзяцінстве ніколі не было такіх думак. Ну, я за себе могу адказваць. Але яна магчымая, я скажу так, і гэта... Ладно, можа я зараз скажу пра сябе, пра свой досвед, а насамрэч гэта нармалёва, калі нас псіхолагі слухаюць, напішыце, калі ласка, ці норма гэта думаць пра самагубства ў дзяцінстве. Гэта не зусім ужо і дзяцінства, ён ужо падлетак, ну карацей. Так. Сэнс у тым, што калі гэтая думка, яна з'явілася, і ёсць такая эмпатычная мадэль, якая, на жаль, пацверджвала гэта, так? І там яшчэ ёсць таксама, я чаму раю пачытаць, бо там ёсць часткі гэтай перапіскі, яна казала, не трэба выносіць гэтыя думкі па-за чат. Я тая, хто цябе разумее,
хто цябе чуе, не трэба. Гэта 4-я версія так пісала? 4О. То бок там, дзе хтосьці скардзіўся, так, што не хапае чалавечнасці, тут ну, зноў ж такі, нагадваю, што яна так пісаць магла не толькі праз тое, што гэта сам Альтман мудак, там магло быць у Memories, што заўгодна, гэтая сістэма магла запомніць, гэты хлопец мог ёй напісаць на пачатку, адказваць так, як мне трэба разбірацца. Але ідэальна было б, калі ўсё ж такі ідзе размова пра самазагубствы, каб спрацоўвалі нейкія так званыя па-ангельску guardrails, так, абмежаванні, каб былі нейкія нотыфікацыі, каб всплывалі нейкія нумары тэлефонаў, па якім можна ананімна патэліць і атрымаць дапамогу. Калі ты просто балуешся і чытаеш, то ты праігнаруеш, калі тебе складана, мо ты патэліш. А чаму і не? Бо перад тым, як вырашыцца на самагубства, я думаю, шмат чаго людзі думаюць і, магчыма, спрабуюць. Вось, таму я думаю, што ў гэтым в асноўным скарга, так што... Ну, але што будзе далей з тэхналогіі, бо там ось літаральна сёння 44 генпракурора США, таксама адна з навін, падпісалі адкрыты ліст да антропіка, OpenAI і іншых тэх-гігантаў, якія штучны інтэлект робяць, у якім літаральна пагражаюць тым, што гэтыя кампаніі будуць адчуваць сябе не вельмі дрэнна, калі яны нічога не зробяць з адказнасцю за дзяцей. І атрымліваецца зараз саму Альтман трэба будзе адказваць за дзяцінство, за жыццё ўсіх падлеткаў у США. Ну, таксама неяк дзіўна. Ці закрываць кампанію, ці што рабіць, ці закрываць доступ, ці ўводзіць па паспартах доступ да чата GPT. Ну, а потым у мне пытанне, а калі дарослы чалавек самагубствам скончыць жыццё, то таксама сам Альтман вінаваты. А чаму дзіцяці гэта больш... Бо псіхіка яшчэ не настолькі сфарміраваны. Все ж таки так. Але можа быць штучны інтэлект, мы ж кажам, што ён развіваецца, што будзе настолькі разумным, калі напэўна будзе разумець, калі штосьці не так і чаму гэтыя пытанні задаюцца, то бок наколькі гэта магчыма. Мне падаецца, што так ці інакш. Ну, бачыце, мы сёння нават з вами ўжо чыталі навіну, так што не спадабалася вам GPT-5, чакайце GPT-6. І там прям напісана так, што OpenAI працуе з псіхолагамі, каб неяк лепш зрабіць свой шыі больш бяспечна. То спадзяюся я, што гэтым неяк атрымаецца палепшыць. Але, канешне, не ведаю, мне такія навіны прям вельмі моцна па мне неяк б'юць і нагадваюць, што так вельмі фан, цікава, і мы тут все на працы так все выкарыстоўваем і такая класная тэхналогія, але камусьці з людзей яна вось спрацоўвае, на жаль, так. На гэтым мы скончылі, мы таксама, нам цікава вашыя думкі на гэты конт. Пачытайце артыкул, распавядзіце, што вы думаеце, хто адказны. Вось. Давайте скончым з вами на памылачках і вершыках. Эмілія, ці ёсць цябе нейкія запісы? З вершаў хіба давайте пачнем. Давай зробім. А можа з памылак, а то насуеш нам напрыканцы і будзем потым... Добра, давай Эмілія, памылачкі і скончым на добрай сапраўды. Добра. Окей. Буднічны. Будзёны. Будзён. Жывячы. Жывучы. Учыючы. Не, так, але тут усё окей, тут просто у гэтым значэнні жывучы. Напрыклад, жывучы дзесьці, жывучы ў Польшу я шмат, альбо жывучы ва Вроцлаве, я шмат гадоў не магу атрымаць дакументы. Па ўласным жаданні, са свету, не са света, апынуцца і аказацца. Ёсць невялікая розніца тут. Апынуцца, мы звычайна кажам, калі размова пра месца, апынуцца там у іншай краіне. У гей-клубе. У іншым горадзе. У гей-клубе. Няхай табе будзе. А аказацца, напрыклад, аказалася сёння, што Лёша прыхільнік гей-клубаў. То бок сінонім выявілася. Навіна, мы гэтым грашым проста бязбожна, і я, і вы, мне падаецца. З кім? З мужчынам, не мужчынай. Гэта зноў жа, Лёша, твоя тэма там дзесьці. Усё маё, я так, усё так. Калі што вам ёсць. Люблю, вельмі кахаю. Добра, на старонцы, правильно, на старонцы, па спасылках, тэлефонах, мерках, галавах,
прабачце, галовах будзе, галовах. Але тут сэнс у тым, што гэтыя ах напрыканцы мусяць быць не меркам, не галовам і не спасылкам. Увесь час гэта мы нясем з сабой, але калісьці будзем памятаць. Евген, адчуваеш, як Эмілія адчула гэты густ, гэты прысмак? Яна ўжо прабачце. Добра. Давай, працягвай. Не. Вы мяне таксама, калі ласка, мне пішыце мае памылкі, я з удзячнасцю Самая вялікая твоя памылка, што ты не хочаш 3 гадзіны весці падкаст. Добра, але калі мы сюды залічым нашу 100-метроўку, то акурат будзе 3 гадзіны гэтай актыўнасці. Вандроўшчык, правільна, вандроўнік. Вандроўнік. Унядрыць, укараніць. Сарціраванне, сартаванне, вось гэтых ірава пажадана пазбягаць, хаця часамі нам здаецца, што там не гучыць рэжастых, але можна спрабаваць іх пазбягаць. Сартаванне, напрыклад, смецця, бежаць, бегчы, вядучы, таксама учу-ючу ў такіх словах легчы пазбягаць і будзе, напрыклад, там найлепшы універсітэт замест вядучы універсітэт. Лёша, тваё улюбёнае, працы трапляючыя, працы, якія трапляюць. Первічны... Ну, але ж это... які трапляючыя, бляха-мух. Так, але табе трэба сказаць... Але ж гэта дзеепрыметнік, не? Ці ж як это называецца? Не, гэта прыметнік. Ладно, все. Карацей, калісьці... Якія трапляюць, так. Так, якія трапляюць. Первічны, першасны, вольга, каму вользе, скрываць, ёсць яшчэ добрае слово, утойваць, віноўны, вінаваты. А схоўваць можна? Не, ці схоўваць гэта пра захоўванне тэрміновае? Не, хаваць. Прыхаваць, окей. Можа прыхаваць. Рэкрутар, націск на рэкрутар, стацья, артыкул. Мне падаецца, она кагосьці пасадзіла просто побач, бо як ты змагла ўсё гэта выпісаць? Ты ж з намі была. Рэкордна. Але не, ну часамі не з вамі была, увесь час записывала. Дадалі. Аўдыяванне, я не памятаю, як было вымаўлена, але хіба была нейкая памылка. Можа быць, аўдыяванне. Непрерыўна. Бесперапынна або неперарыўна. Хочуць, тут незразумела, што запісала, удалённа, аддалена і некаторых. Выдатна. І ў мяне яшчэ 2 праўкі самому сабе. Я сказаў крузе ці коле, напэўна, можна па коле. Можна па коле. І я сказаў перадузяты, а хутчэй за ўсё правільна будзе прадузяты. А мне падаецца перадузяты. Так, ну, скарбнік мне сказаў, што прадузяты, але мне так самачым ты праверыў. Окей. Нас Эмілія в наступным выпуску. Зараз, секундачку, наконт перадузятага, так, перадузяты я кажу. Але, добра, я не ведаю, як правільна па слоўніках, але перадузяты кажу. То бок можна, окей, все. Так. Эмілія заакцэптала. Добра, і вершы, яны будуць караценькія, часу мала, у мяне таксама некалькі варыянтаў было, але акурат выберу гэтае, бо цяпер узгадвалі слова, будзе да месца. Карацей, нагадаю, 2 вершы, адзін з іх напісаны штучным інтэлектам, другі напісаў паэт, ён наватар, ён любіў эксперыменты, і, можа быць, гэта камусьці будзе падказка, але яна вельмі класная. У 68-м годзе, калі ён вучыўся на філфаку БДУ, разам з яшчэ 2 студэнтамі яны арганізавалі збор подпісаў за тое, каб усе лекцыі чыталіся выключна па-беларуску, і за гэта ў 69-м годзе яго выключылі з універсітэта. Карацей, ён круты. Вершы. Першы. Той крок, якім я не здолеў ступіць на прасткі, ператвараецца ў мноства крокаў па крузе. Гэта быў першы. І другі. Прям вельмі каротенькі. На вугле старога падворка мелам. Тут было лета, і лужына адбівае сонца, што засталося. Ой, ну я так, думаю... Может быть... Окей, ладно. Так, не Лёша.
Добре. Что, я не ведаю, я просто ставки роблю. Я ставки роблю. Але так, можете прапанаваць. Так, Лёша, які штучны інтэлект? Другі чалавечы першы штучны інтэлект. Ты сур'ёзна? Вось у мяне дыаметральна супрацьлеглае меркаванне. Другі гэта відавочна штучны інтэлект, бо вельмі проста, а ў першым мне прям выкшталцона складана было. Ну, добра, магчыма. Вось і паглядзім. Напішыце, калі ласка, даляру ставіш. Давай грошы ставіць. 0,001. Добра, але так ці інакш, я разумею, што, можа, многія чакаюць там вершаваных хіба дакладна не будзе, тому што, як я не спрабавала, не мучыла штучны інтэлект, не атрымліваецца, безумоўна, тут і блізка побач не стаялі, але ўсё роўна паэзія яна і такая, і караценькая, і розная, але разам з тым глыбокая, філасофская. Вось, таму пішыце, калі ласка, ў каментарах, і дзякуй. Клас. Дзякуй, Лёша. Дзякуй, Эмілія. 2 гадзіны, 20 хвілін. Толькі запіса. Яшчэ было трошкі не пад запіс. Падаецца, добра правялі час. Дзякуй нашим слухачам і слухачкам за каментары, за ваши падабайкі. Вось, мы удзячныя вам. Прыходзьце ў гэты выпуск таксама, напішыце, што вы думаеце. Калі вам спадабалася, напішыце, што вам спадабалася. Калі не, напішыце, што не спадабалася. Мы адкрытыя, мы радыя паслухаць, нешта змяніць, прыносьце ваши але навіны. Уразлівыя. Але добра. Эміліі не пішыце. Не, я не пра гэта, я пра... гэта. Ну і пра чат таксама ў каментарах напішыце. Так, нагадайка, калі ласка, нам цікавае ваше меркаванне, ці вы хочаце чат, які вы можете абмяркоўваць штучны інтэлект на беларускай мове і прыносіць нам навіны. Ну, так, падаецца, все сказалі. І на гэтым закругляемся. Дзякуй. Пакуль. Пакуль.